Добрый вечер. Сёння пятнічны стрым. Мы гуляем у драйвера, які перамог учора. Як вы можете побачыць, гуляю я з эмулятора. Таму мы паглядзім на ўсю прыгожую графіку PlayStation 1. А за драйвер выходзіў неафіцыйна. Я не ўпэўнены вось насамрэч, ці гэта был афіцыйны рэліз на ПК, ці неафіцыйны рэліз, бо я гуляў упершыню сваю канкрэтна на ПК, і, вядома, PlayStation 1 у мяне не было. Вось. Я могу помыляться на какой-нибудь графике, бо графику я не могу уже нормально задать. Так она, такая же она была в тени. Это самая легендарная гульня за миллиардами багов, наколькі мне вядома, что так. Праблема ў чым? У гэтай гульнёй нават тых, хто спрабаваў пазнаёміцца, шмат хто не пазнаёміўся. По той же самой нагодзе, за чаго я не пазнаёміўся і я. Мы будзем зараз праходзіць сраную паркоўку. Гэта будзе сімулятар гэтай паркоўкі у пачатку, і будзем далбаць яе. Я не ведаю, насамрэч, можа яна будзе прасцей, але я запомню яе тым, што я вельмі намагаўся прайсці яе і так і не пераадолеў. Вось, я нават учора запусціў тэст, і каб упэўніцца, што гэта дакладна той драйвер, якога я памятаю, а гэта самы першы драйвер, то я запусціў яе, і пачынаецца на літаральна з гэтай паркоўкі. Літаральна з тым же самым спісам таго, што патрэбна зрабіць, і, ну, гульня такая, давай, рабі, як жадаеш. Вітаю, Мартінакі. Найважнейшае, што гадовы канцэрт на беларускай мове, канцэрт Талака у Віцебску сёлета будзе адменены упершыню за амаль $32. Арганізатар Міністэрства адукацыі Беларусі, пакуль не паведаміў прычыну. Не вельмі ўпэўнены, як гэта далучаецца на нашага драйвера сёння. Вось. Ну, шкада, калі так. Дык вось, працягваю маю размову пра драйвера. З драйверам у нас што? Калі я запусціў учора паспрабаваць, ну, ці правільна працу захопу ўсё гэта, у гульне рэальна, першае, што ў гульне патрэбна зрабіць, гэта прайсці адразу тэст на кіраванне машынай. Гэты тэст мае на сваёй увазе гэта па тыпу экстрэмальнае кіраванне. Я зараз давайте ўжо буду запускаць і паказваць. Вы пабачыце, што канкрэтна адбываецца. Чаму такая праблема? Таму што я яшчэ і гуляў з перакладам, што гэтай гульне перашкаджае больш, чым каб я яго не было. We don't get too many ex-racing boys in here. Low-life rumble in Miami is there's a hunt on for a guy who can pump the gas. Big getaway, big job. Maybe even some kind of hit. Some hood by the name of Rufus is in the picture. We need a line on it. Coffee? Black, right? Guys upstairs were asking for you in person. Look, we need you to go under. But no one's gonna know except me. If I bring anyone else in, I'll let you know. I need your badge. Any questions? Вітаю, Рейгана. На танки. Вітаю, Санвел. Гэта той самы гараж, пра які я гаварыў. Кіраванне ў гульне таксама не зусім звычайнае. Это да яго трэба яшчэ і папрызвычайвацца, бо гэта вам нестандартнае кіраванне машынай. Оп. Нам нельга пашкодзіць. Дык вось, глядзіце, у нас ёсць 60 секунд, каб зрабіць усе пункты, якія справа зверху. Я гуляў яшчэ і з перакладам промптавым. Вось гэта спіс прыёмаў, якія патрэбна зрабіць. Ён быў перакладзены і перакладзены вельмі дрэнна. Вось, напрыклад, вось гэтая справа знізу лэп, ну, коло, то бок круг, на машыне, які скончыць.
Я пашкоджу машину. 4 пашкодження і ўсё, нам патрэбна перапачынаць, так? Зноў паўтарыць. Там напісана lab. Дык вось там было перакладзена калена. Вось, там напісана handbrake. Я увогуле не ведаў, што гэта такое, і тым больш на клавіатуры складаней знайсці неабходныя кнопкі, бо ў гульне ж няма падказкі, якія кнопкі націскаць-то. Ці доўга я тут планую сядзець? О, гэта надоўга. Ну, гэта надоўга. Я зараз пакуль яшчэ нічога не гавару, я просто апісываю мой досвед з гэтай гульнёю, таму што я не выбраўся з гэтага гаража. Я тут застаўся. Ну, чэст яшчэ нармальна. Ну, грудзі па-таку перакладаецца. Да гэтага я ўжо на той момант, ну, калі у меня ў рукі трапіў драйвер, я ўжо быў падрыхтаваны да адбітых перакладаў, таму чэст, калі шчыра, не здзіўляў. Вось. А яшчэ, бачце, там ёсць 180 градусаў, там 360 градусаў. Яны таксама, просто было 360 і 180, таму што вось гэты сімваль градуса, яна таксама не пераклалася пры перакладзе. Вось, бо спецыяльныя сімвалы былі прадзёбаны. У выніку, у прынцыпе, гэта быў спіс незнаёмых мне тэрмінаў, якія я не ведаў, ну, просто з машынамі, каб я мог перакладаць. Нагадваю, 60 секунд у мяне ёсць, каб гэта ўсё зрабіць. Вось. І патрэбна было іх зрабіць. Я не ведаў, што рабіць. Я не ведаў, як іх рабіць. Не ведаў, на якія кнопкі націскаць, тым больш, што кіраванне, зноў жа, не зусім звычайнае. Вось. Зараз ужо плюс-мінус можна, ну, скажем так, з досведам розных сімулятараў, машынных сімулятараў, я магу плюс-мінус сказаць. Вось. І тым больш на клавіатуры. Зноў жа, на клавіатуры не ўсе кнопкі, звычайна, калі ідзе порт такі жорсткі, то даволі дзіўныя рэчы пачынаюць адбывацца з кіраваннем. У выніку я так і не пакінуў гэтае месца. І гештальт, ну, калі мы сёння скончым гэты, ну, просто, гэта пачатак гульні. Нам абавязкова патрэбна прайсці, што цікава, прайсці гэты туторыял складаней, чым сама гульня. Гэта я ўжо потым даведаўся. Ну, я сам не дабіраўся, я глядзеў агляды пра гэтую гульню. Вось, і чаму яна не стала папулярнай? Таму што тэхналагічна яна вельмі прасунутая. Яна вельмі прасунутая тэхналагічна. Яна выкарыстоўвае PlayStation 1 на максімум, выжимае ўсё, што магчыма з яе. Вось. Таму што прамалёўку яна робіць добрую і на, ну, даволі хуткую. Нягледзячы на тое, што там, ну, на 10 метраў ты ніхаера не бачыш, але гэта ўсё роўна было вельмі крута. Ну, вельмі крута. Я зараз выйду ў галоўнае меню, бо, магчыма, я зараз, гэтая штука не працавала на кампе, я тут дакладна ведаю, не працавала на кампе, бо частка з меню, вось гэтага галоўнага, яна проста не націскалась, то бок нічога не адбывалася, калі ты на яго націскаеш. Опцыі, праехацца. Гэта галоўнае меню, што цікава, гэта вось можна абіраць розныя элементы. Трэніроўка ёсць. І тут ёсць парк. Можа быць, мне будуць там падказкі, можа быць, просто калі туторыял прайсці, я нешта зразумею, але гэты туторыял у мяне не запускаўся на кампе. Гульню выкідывала на гэтым моманце. Гэта дэманстрацыя таго, што я павінен націскаць, каб зрабіць гэта. Бачыце злева зверху, мне патрэбна паўтарыць вось гэта ўсё, каб зрабіць элементы. Нагадваю, зноў жа, паўтарыць элемент не той, каб праблема. 1 на 1, ну, калі ты адзін яго робіш. Але нам патрэбна ўсю камбінацыю зрабіць за 60 секунд. Нават калі мы зробім большую частку, то паўтарыць усё роўна складана. Трэба запомніць усё, што націскалася, і паўтарыць гэтыя прыёмы. І вось гэтае калена, апошні пункт, я тады так і не зразумеў, што ад мяне жадалі. Я не змог перакласці рэверсіўна паспрабаваць. Ага, у мяне ёсць прывідны варыянт з машынай, і ў прынцыпе... Упс, халера. Ну, як вы разумееце, за ім я ўжо не паспяваю. Ау. Нагадваю яшчэ 4 пашкоджання машыне і ўсё, і кабзда.
Як вам такое? Ну, можна перапачынаць, мне падаецца. Рэстарт. Хто крычаў, гэта за намі сочыць. Нам прапанавалі працу, і мы павінны паўтарыць вось гэта ўсё, каб... Ай. Я паспяваю амаль. Я як мінімум не паспяваю за ім. Давайте яшчэ раз паглядзім. Гэта туторыял, у якім паўтараецца ўсе элементы паўтораны, усе элементы зроблены за 60 секунд. Гэта самая аўташкола ў Сан-Андрэасе, адпачынак у параўнанні з гэтай хернёй. Я нават тады, калі пайшла гаворка, што аўташкола ў Сан-Андрэасе складаная, я нават не зразумеў, пра што гэтыя людзі гаварылі. Галоўна паспець не за ім, а ў час. Так, але гэты прывід дазволіць мне, ну, паглядзець, павучыцца яшчэ, скажем так. Давайте яшчэ раз дэмку пераглядзім. Бо я яшчэ з кіраваннем не до конца зладзіў. Тут прыйдзецца. Я говорю, сёння у нас, як у трэйлеры было, 80%, 90% сённяшняга стрима, гэта будзе вось гэта. Окей. Трэба актыўней карыстацца. Тут ёсць буст па хуткасці, і вось ім трэба карыстацца. Толькі трэба прызвычаецца. Каб вы разумелі, калі я нават зраблю зараз, ну, паўтару за прывідам, гэта толькі туторыял, я праходжу туторыял асабіста ад самой гульні. Мне патрэбна будзе паўтарыць нават, калі я зараз гэта зраблю, мне прыйдзецца паўтарыць гэта ў асноўнай гульні. Зараз я толькі спрабую навучыцца гэтаму. Ну, давайте, я зараз буду катацца самастойна, просто паэксперыментую з большага. Опс. Окей. Опс. Занесла занадта моцна. Ау. У прынцыпе, я не абавязкова павінен паўтараць за прывідам, але мне патрэбна. Ау. Ну ўсё, адно пашкоджанне. Мне галоўна зрабіць гэтыя хітрыкі розныя. Чаму 180 не залічыла? Залічыла. Трэба зараз паўтарыць гэты 180 назад. Не атрымалася і ўсё. Добра, мы зрабілі добрую палову, так? Калі мы зробім кожны элемент па-асобке, можна паспрабаваць зрабіць іх усе разам. Ой, назад здалі. Так, 360 галоўна паўтарыць. Самае складанае. Не атрымліваецца. Чаму не залічыла зараз? Я ж паўтарыў 360. Не залічыла, добра. Рахую хуткасць і праверку тармазоў можна зрабіць адначасова. Там даволі складана. Умовы, калі яно залічвае, правільна я зрабіў ці не, гэта свой асабісты прыкалдаць. Ну, час выйшаў.
А па коле пакруціцца я так і зрабіў. Вось гэта мяне больш зараз не залічыла. Зараз толькі 360 будем рабіць. Блин, тут месца недастаткова. Так, давайте зноў разгонімся трошки. А вось зараз залічыла, нягледзячы на тое, што я нічога такого асабістага не зрабіў. Ну ладно. Блин, не залічило. «180 есть, реверсивная 180 уже часу не хапаю. Реверсивная 180. Ну, добро. Мне потрібна хутчэй ўсё пэўная хуткасць, каб зрабіць 180. Ау, пашкодзілі. Не прымалася. А без разгону просто на месцы я складана патлумачыць, якія ў мяне праблемы з кіраваннем. Просто калі на месцы, то вось я кручуся на месцы. Ну, я не магу націснуць. А ці магу я націснуць адначасова тармаза і... Не, ну, калі націснуты тармаза, я не магу стартаваць з месца, то бок. Усё, я становлюся на месцы. Не падабаецца, коли машынкі выбачаны, нам тады патрэбна ў іншую гульню гуляць. У прынцыпе, давайте яшчэ раз дэмку пераглядзім і паглядзім, калі што залічваецца. Таму што адзін з прыёмаў я не магу паўтарыць. Я спрабую зразумець зараз реверсіўны 180. Ён не вельмі атрымліваецца. Хуткасць халера з ім. Тэст тармазоў я таксама не ўпэўнены, што ён лічыцца. Ну, круг каленей карацей зрабіць. Гэта не праблема. У прынцыпе, проста па колу тут праехаць, так? Зноў паглядзім. Угу. Зараз реверсивный 180, самое цікавае. Добра, тормоз не натискае, это важно было. Ён яшчэ націскае дадатковую кнопку, якую я не вельмі разумею, што яна дае. Цікава. Альянс разбираешься. Кожны раз у самую кропку трапляешь. А, блин. Пошкодили. А, блин. А, блин. Машина. Уф, занесла нас. Ау. Пошкодила. Добре. Надовго. Реверсивный есть. Ну и снова уже час я не поспел. Ну и ладно. Так. Что это за кнопка? Что он там натискает? На во что?
Це камера, не камера? Цікаво. Там є додаткова ніяка кнопка, яка натискається на тим самим, на демонстрації. Тільки не впевнений, ну, у мене такої кнопки, на її нічого не відбувається. Не цікаво. Я так люблю у дійсності гэты пачатак. Ти пройшов далі за гэты паркінг? Бо я без геймпаду проходив на компе і атрымлівалася у мене так собі. Будем тут не так довго, ну поглядим. А кожен елемент я не заўсёды роблю з першого разу. Це трошки проблема. Блін. Можна перепочинати. Да и что ж ты будешь робить? Не памятаешь? Я запомнил только вось гэтае месца. І ўсё. За ўсё моё праходжанне драйвера. І дзіўны пераклад, потому что я спіс не разумеў, што ад мяне жадаюць. Я разумеў толькі слалом. І то я рабіў слалом, і я не мог паразумець, што я не так раблю са слалом. Ось, як апынулася, што патрэбна зрабіць поўную васьмёрку па ўсёй. Блин. Ну вот зараз порушили 180. Не залечило 180 реверсивную. Ну, пока я буду стапиться, уже и час выйдет. Ну, чему? Блин. Быццам бы хуткасці не хапае. Можа рэальна, каб рэгрэсіўна 180 зарабіць, нужно больше разгону. Так, патрэбна больше разгону. Ау. Не трэба націскаць гэтую кнопку. Давайте, можа, просто каб гэта нікуды не пайшло, ну, раз уж я спрабую прабіцца далей, так? Давайте я паспрабую рабіць гэта адразу не ў туторыяле, а адразу ў самой гульне. І калі нам пашчасціць, то пашчасціць. Правильно? Якое задавальненне мне будзе. Я, можна сказаць, што я прайшоў гульню, я лічу. Так, вы катсцену гэта ўжо бачылі? Ай. Чому хендбрейк не спрацював? Давай. Ось. Спрацювало. Не. Блин. Пошкодили, а реверсивно не залечила. Ну, сейчас продёбано перепочинаем. Не можете бегать, ходите, не можете ходить, бегайте. Ну, вообще логично. Ну, а чому реверсивно? Блін, не тримався. Давайте слалом гэта пакінем на потым. Бо слалом ми робимо добре, а ось зараз чомусь прості речі, як 108... А, реверсивно 180 я зробив. Можна перепочинати.
Гуляў драйвер на PlayStation 1 падлеткам. Не магу сказаць, што прайшоў гараж з першай дзесяткі спробаў, але дакладна не сядзеў тут тыднямі. Ну, я тыднямі і не сядзеў, я забіў. Я такі, нахрен цябе гульня. Тым больш, што ў мяне умысна ў гэты момант і GTA 3 было. Навошта мне гэта, калі ў мяне ёсць такое? Ну... І Need for Speed Underground, там... А, не, пачакайце, да Need for Speed Underground яшчэ рана вельмі. Не памятаю, Need for Speed Hot Pursuit, по-моему. Вось ён быў. І нармальна мне было. Драйвер на фоне гэтага выглядаў так. Чаму не залічыла? Гэта праверка тармазоў павінна быць. Чамусьці не заўсёды залічвае. Чаму? Чаму праверка тармазоў не спрацоўвае? Ну, ён не залічвае мяне. Можа, з-за таго, што я ў сцяну дзёблюся? Бачыце, і хуткасць не залічыла, і брейк-тэст. Я не разумею, ён час часу залічвае, час часу не. Ну ладно. Не залічыла, так не залічыла, правильно? Хто такі? Блин. Стрым по драйверу. Будем сидеть у гаражи, пакуль не выберемся. Так. Чаму хуткасць не залічвае? Я літаральна ў самай дальняй частцы гаража. Там ёсць на хуткасці на брейк-тэст. Раблю слалом там, что могу. Мне падаецца, там кавалак машины адваліўся у нас. Ад нашай хуткасці. Реверсію на 180 не залічила і вже досить недостатково часу. 40 секунд у мене пройшло. Все равно не залічила. Ось зараз залічила. Ну і у нас, калі б у нас заставаўся зараз з першага раза реверсію на 180 і самага пачатку мне залічила хуткасць і брейк-тэст, то в принципе нам бы толькі кола засталося бы зрабіць, і мы бы былі вялікімі малачынкамі. Можна было бы, в принципе, на гэтым гульню і скончыць. Так, адзінае, што я не праверыў. Давайте-ка я хуценька гук праверу яшчэ. Гук, мне падаецца, нармальны, можа трошкі занадта. Гэта занадта складанае заданне, ці не так? Гэта самы пачатак гульні. Гэта ты павінен прайсці гэты гараж, і толькі тады гульня пачынаецца. Сама гульня прасцей, чым гэты туторыял. Ну, гэты прыём вам ніколі не спатрэбіцца ў гэтай гульні. Там яе можна прайсці. Ну, я бачыў агляд, не памятаю ад каго. І літаральна аб гэтым было, што ў гульне неадэкватна складаны фільм-дырэктар. Так, тут можна рабіць дэмкі таго і вашых заездаў і ставіць сабе на загрузачных экранах. Што гэты гараж ёсць у драйвер Сан-Франциско. Не-не-не. Я насамрэч з серыі драйвер гуляў вось толькі ў гэты. Я такі, окей, добра. І пайшоў гуляць у іншыя ганялкі, гонкі. Звычайна туторыял не абавязкова праходзіць. Так, але тут гэта, ну, зараз скорее я ўжо перапачаў, гэта літаральна пачатак сюжэту. Яго нельга не прапусціць. Ён абавязковы. Ёсць гэты жа туторыял, ёсць яшчэ як асабісты пункт у меню. Там робіцца тое ж самае, толькі з падказкамі. Мне трошкі дапамагаюць у гэтым. Можна перапачынаць. Давайте перапачнем. Ой, зараз хуткасць чамусьці залічыла. Чаму?
Бачите, на хуткасць залічыла нават. Брейк-тест чамусьці не залічыла, нягледзячы на тое, што я выкарыстоўваў на максімумах. Тэхналагічна яна чмурэнная для свайго часу. Але, ну, вы бачыце праблему. Ой. Залічыла. Ёсць. Тэст тармазоў. Гэта самае пытанне. Як яго нахрен зрабіць? Мы зараз амаль зрабілі. Штат сабраліся. Амаль выбраліся з гаража. Пытанне, як у гэтай гульні праверыць брейк-тэст зрабіць. Як гэта зрабіць яго? Ён жа не залічвае ні халеры яго. Я не ведаю, ён не залічвае проста. Што я павінен зрабіць з брейк-тэстам? Давайте ў туторыял пойдзем зараз. І паглядзім, што канкрэтна на брейк-тэст робіцца, таму што мы зараз бы зрабілі. Так, ідзем у туторыял, бо там ёсць тлумачэнне, хоць трошкі тлумачэння. Што цікава, гэтае тлумачэнне ў мяне не запускалася на камп'ютар, бо я сядзеў з дрэнным перакладам, без туторыяла, які тлумачыць, як зрабіць пачатак у гульні. Бо гэта рэн той же самы кавалак, толькі з відэа. Трэнінг, карапарк. Серыце ў гульню пасля гаража. Калі яе там не будзе, то усе... Разумееце, ніхто не робіць скріншотаў у драйверы, ну, вось усіх промо-матэрыялы усе. Яны усе не паказваюць вось гэты сраны гараж. Але ж насамрэч большасць гульцоў на гэтым і спынілася. Гэта статыстычна, я не прыдумаў. Я потым даведаўся, што не адзін такі прыдурак. Так, вось зараз слалам. Зараз ён зрабіў 180. 360 праворот. Рэверсіў на 180. Праверка хуткасці ў чым? Просто разганяецца. Чым ён гэта зрабіў? Ён просто спыніўся, ён просто на тармазах прагнаў і спыніўся. Это ўсё казкі і фальшыўкі. Я бы не здзівіўся. Это адна з тых гульняў, у якіх я, калі паспрабаваў, я палічыў, што гэта гульня падманка. Я палічыў, што зноў я гуляю на нейкай піраткі, якая... Давайте не будзем тут праходзіць гэта, потому што калі нам атрымаецца у нас прасцей туторыял, то гэта ж мне гульню не прасунець саму кампанію. Трэба вярнуцца ў кампанію. Это дакладна Кэнхамбер, гэтая гульня? Я зараз буду толькі брейк-тэст рабіць, бо я не зразумеў. Ён дагэтуль я яго рабіў. Сутнасць яго зараз, калі паглядзеў я дэманстрацыю, па дэманстрацыі выглядае наступна. Ты едзеш просто па прамой, націскаеш тормоз і нікуды завароты ніякія не робіш. То бок толькі наперад і тормоз. Усё. Не, спрацаваў. Я не разумею. Ніколі не бачыў версію да кампа, лічу, што ёсць адрозненне. Я не гуляў... Я гуляў на кампе, але мне такое адчуванне, што гэта быў проста... Ну, па адчуваннях, гэта была тая ж самая гульня, вось як яна зараз тут выглядае. Толькі графіка мне падавалася трошкі лепей, і ўсё. Але, можа быць, гэта быў проста порт. Ну, у сэнсе, як не порт нават, я маю на ўвазе. А гэта самае. Як ён? Просто эмулятор быў ушыты ў гульню, вось і ўсё. Можа быць, гэта так было зроблена.
Можа важна дзе рабіць. Ну давайте паспрабуем. Можа важна рэальна. Яны рабілі, вось я зараз паўтару так жа сама, як і на дэманстрацыю, той же самай кропцы. Вось тут яна рабілася. Просто прамой ён ехаў і... А чаму так доўга ён тармазіць? Я не разумею. У яго тармаза значна хутчэй спрацоўваюць. Можа хуткасць уплывае. Ён неяк хутчэй тармазіў, так? Это ручны тормоз. У мяне ёсць насамрэч... Зразумеў. Не падаецца, я зразумеў. Справа ў тым, што ў гульні, давайте я зараз прабягуся. У мяне ёсць усяго 4 кнопкі кіравання машынай. Ну, ладно, 6. Улева-управа, задні ход, уперад, ручны тормоз і бёрнаут. Гэта па тыпу паскораная акселерацыя, скажем так. Зараз я яе включу. Усё, больш ніякага кіравання няма. То бок тормоз, я падумаў, што гэта ручны тормоз, таму што ён, ручны. Але гэта ўсё ж такі залічвае канкрэтна выкарыстоўванне, руха назад. Яно замест тормоза таксама. Ну, раз такая справа, ну давайте. Не залічыла. Я зараз яшчэ раз пратэстую. Зразумеў, давайте паспрабуем выканаць канкрэтна тое, што атрымліваецца не заўсёды. А на астатняе потом і наробім. Так, не тое, не з таго пачаў. Пачынаем з бёрнаута, потым выкарыстоўваем вось гэты тормоз. Блин, пачынае ён бёрнаутам. Амаль пачаў. Пачалі з бёрнаута. Тармазім. Гэта павінна праверка хуткасці цудоўна. Рэверсіўны 180. 360 зарабілі. Зрабілі 180, застаўся слаламы і круг. Ну, зараз мы зробім. І застаўся толькі круг. Можем выключаць гульню. Місія скончылася. Так, захаваць гульню. Праверка карткі памяці. Давайте вось сюды. Слот. Рэлеф. Дасягнення. Я прайшоў. Які рэлеф? У сэнсе? Гульня. Блин. Нарэшце. Ёсць. Так, захаванне скончана. Так, ёсць. Вось оно там наш выгляд. І... Усё, я назад, так? Назад. Працягваем гульню. А чаму гук прапаў? Ну, можа не прапаў? Так. Бачце, якое меню? Атрымаць новую працу. Давайте новую працу пошукаем тады, мы ж гэта. We want to use you on a bank job. No hassles. Should be real sleepy. You want in? Згодна. Прымаем гэту місію. Нейка на банкаўскую працу нейкую.
Будем развозить людей. Нічого нелегального, правильно? Ну все, я просунувся далей. Я побачив меню. Сапраўднае меню гульні. Так. Я не ведаю, куди я їду і навошта. Зараз поглядим. Ау. А ніякі пошкодження омаль. Ми ціле. Наближаемся, так разумеется, до нашей цели. Ось она на мапе. Ау! Я занадто довго заглядів на мапу. Я что, просто так виконував этот туторіал, правильно? Каб машини розбивати. Ой. А ми не пошкоджені приїхали. Занадто рано, приїхайте поздней. Выбираемся отсюда нахрен. Ну, прохожусь такая. А, тишей. Погнали у краму, самый час. Едем. Где тут ближайшее? Отчиняйте. Я пропустил поворот. Так, я вельми моцно пропустил поворот свой. Трошки у бачок посуньтеся усе. Мені тут близько. Упс. Так. Можна захоўваць паўторы, ёсць дэманстрацыі, вось гэта розныя фільмавыя камеры. Вось гэтым драйвер, у прынцыпе, першай часткай была знакаміта, але я так да гэтага не дабраўся. Вось мы зараз назіраем. Наколькі я добра ведаю гульню. Я туторыял прайшоў, самае складанае было, ну, в прынцыпе, далей усё проста, правильно? Насамрэч, колькі я памылак зрабіў тут, і наколькі, ў прынцыпе, машыне было пофіг. Я ідэальна вожу, ніводнага пашкоджання машыны. Бачыш, цэлая. У нас напісана 0 пашкоджанняў. І ўвогуле, чым больш чырвоным вось там строка ёсць такая, damage, вось чым больш яна запоўнена, тым лепей. Ау! Он мяне падрэзаў. Занадта рано, прыязджай пазней. Вось гэта увогуле дзіўная рэч. Спадзяюся, карикатурочкам кудысьці трэба за стартом джонка. Мы абодва не вадзіцелі увогуле. Так што каточки на таксі катаюцца звычайна, калі ім кудысьці патрэбна. Так, гэта тупик. Я яшчэ па мапе ідэальна арыентуюся, каб вы ведалі. О, блин.
Ты откуда взялся тут? Ну, все разойдитеся, я... Зноў жа не той паварот, это ўвогуле не той мост. Ну нічога, тут паблізу павінны быць іншы востраў, з якога мы нармальна можам прыехаць, правильно? Яны ж спецыяльна так робяць такія доўгія дарогі без паваротаў, спецыяльна, каб мы прыехалі туды, куды нам патрэбна, правильно? А, гэта тупік. Ну, цудоўна. У іншае месца нам патрэбна. А ёсць тут мапа ўвогуле адчыніць? О, если сыграть могу. Корысненькая, вельмі зручная здольнасць. Цудоўна же катаемся по гораду, глядзім краявіды. Трошки піксельны, да нічога. Машины вось квадратненькие за горизонтом. Насамрэч, тэхналагічна, ну, для PlayStation 1 гэта каб пізда, якая напружана, з того, што мы зараз бачым. А ё-моё, хто так хто полицейских вучыў вадзіць? Я тут просто катаюся по городу, краявіды гляджу. Нічога яны не разумеюць. А ё-моё, вы што тут нарабілі? Кто так паркуется, а? Ну? Хто больш за ўсё стварае пашкоджанне на дарозе? Мы альбо паліцейскія? Мне падаецца, пашкоджанне адлюстроўваецца на тым, як кіруецца машына. Я магу зараз памыляцца, але адчуванне такое, што мы не такие спрытные, як былі. Упс. Бачите, чем больше червоная полосочка, тем лепей, запомните. А, згубить копал. Ну, я на меня докладно згубить. Оторваться. Вот так. Ау. Надеюсь, мы не знойдем зараз нейкую яшчэ паліцейскую машину, бо мы амаль прапаркаваліся. Цудоўна. Давай нормально. Захоўваемся. У нас же прагрэс. Мы прайшлі туторыял усяго за 35 хвілін і зараз 10 хвілін зрабілі эту самую першую миссию. Ну. Перезаписать блок так. Блин, знову назву треба. Блин, я задзеўбусь так уводзіць. Але такі шлях. Мы што, на нейкіх злодзеяў працуем? Так, мы па тыпу як коп пад прыкрыццём, як я зразумеў з пачатковай кат-сцэны, то бок мы двойны агент. Выкарыстоўваю одну літарку. Угу. Неблагі варыянт. Агентура, літаральная агентура, так. Так, где там узять працу новую? Беремся за новую працу. It's me. You did good. We got a real hot car. We gotta get it out of here by afternoon. We need plates changed. Respray, man. We need a whole workout. Get yourself down here if you want the work.
Я згодны, я не зразумеў, што ён сказаў, бо значна цішэй, чым уся астатняя гульня было за гэтае паведамленне. Хаваемся, нас раскрылі. Чат, цішэй, ціха ў чаце. Усім ціха ў чаце, нас раскрылі. Схаваць улікі. Ну, пролёт камеры, вось гэта ўсё. Вы паглядзіце. Таймера няма, можна просто каціцца сабе. Нешта заглосна. О, уже на нас нападаюць. Я магу, ну, гука... А, вось, гукі эфектаў. Давайте трошки зацішым іх, таму што яны занадта моцныя. Ёсць, і зараз правераем. Я не упэўнены, ці голосна яго не ці не. Зараз павінны буду бачыць. Ну так, плюс-мінус нармальна яшчэ. Я не ведаю, як ехаць туды. Я жа ў гэтым горадзе ўсё сваё жыццё пражыў, правильно? Таму я не ведаю, як туды ехаць. Машину занесло. Полицейский, отшапися. Полицейский покрыху... Полицейский разбіўся аб нейкую машину. Вось такія яны абаронцы. Шкодзіць на дарозе больш, чым я. А, блин, а больше шкодит, чем я, гэта складана. Чаго ён прычапіўся на іншай машыне, ну вось неяк здагадаўся, што у нас ліцэнзіі няма на кіраванне машынай. Таму што я бы сабе ліцэнзію не выдаў. А, блин, ай. Усё в порядку. А, блин! Кто так перестраивается? Полицейский, Кирилловская, перестраивайтесь нормально. Вы ПДД учили? ПДР, я не ведаю. Яны бокам ездзіць, літаральна вырашыў перастроіцца ў гэты самы, у ваду. Там мы по мосту ехалі, ён вырашыў, ось зараз мне самы... І тут я з'язджаю. Без моста таких. Херак. Я толькі перашкодзіў яму. А, мне трэба збегчы. Ну давайте збежым. Заўсёды так раблю. Я не ведаю, як згубіць гэтага паліцейскага. Блин. Можа я нешта яшчэ прыдумаць магу? Бо не збіраецца ад мяне адчапляцца. А можа паміж дамамі неяк можна, так? Я ж бачыў гэта ў трэйлеры, так? Там... Не, тут паміж дамамі нічога няма. Полицейский, подкажи, где я тебе могу збегчы? Вось тут? А! Оторвалися. Едем до кропки. Да серьезно. Окей. Не поспел чатку прочитать.
Яны што, выпускаюць усіх? Паліцэйскія ўсе назад. Дамоў. Хопіць сёння. Адпачывайце. Я тут нават правілы амаль не парушаю. Опа, разобраліся. Усё, едем назад. Галоўна не трапіць на новага. Ну, новенькая машинка, у ідэальным стане. Паркуецца дзесьці сярод складаў. Нічога падазронага. Усё, адарваліся. Так, там жарт пра унутраныя органы. Я ўсё спрабаваў прачытаць па дарозе, не вельмі атрымлівалася. Так. Трэба ўсё ж такі одну літару выкарыстоўваць. Ну ладно, будзе Ральф, таму што не трапіў у клавішу. Мы везем прадаваць, так его ўжо прадалі, а нашу ў ідэальным стане. Такую прадаю, кожны купіць. Кожны сабе такую жадае. Вы думаеце, паліцейскія чаго за мной ганяюць? Яны сабе такую жадаюць. Атрымаць новую працу. We want to talk to you. О, блін, We давай. want to talk to you. The marina on South Point. We'll just hang loose till you get your ass round here. Неяк не вельмі дакладны брыфінг такой, просто прыязджай, бляха, сюды. Вось такі брыфінг у мяне. Мы там-то, там-то прыязджай за намі. Я што вам? Кіроўца. Якога года гульня? 99-го. І я гуляю, гэта не нейкі ПК ремастер альбо порт, гэта эмулятор PlayStation 1. Ну, пролеты тут, конечно, шикованные. Это літаральна той же самый год, калі выйшаў Soul River, у які мы зараз гуляем на тыдню. Ну, мы гуляем у ремастер, але ж гэта літаральна аднаго года гульні арыгіналы. Усё гэтае святло, блікі, ну, у параўнанні з тым жа Soul River'ам, ну, калі ўявіць сабе, вось тое, што я гаварыў, чаму, калі мы пераключаемся на звычайны такі стары па тыпу арыгінальны тып графікі ў Soul River'е, чаму яны вельмі дакладныя. Таму што вось зараз можна пабачыць усе гэтыя трошкі як тэкстуркі, яны трошкі каўбасяцца ў тым самым. На PlayStation 1 яны заўсёды так рабілі. Это з-за таго, што у PlayStation 1 няма такого параметра, як глыбіня у палігонаў, і нельга сказаць, які там зараз закладваецца заўсёды як это, у кожнага і кропцы палігона закідваюцца каардынаты, але звычайна яшчэ дадаецца спецыяльная каардыната, якая указвае глыбіню пазіцыі ад таго месца, адкуль патрэбна маляваць яго. І такім чынам можна сказаць, што, напрыклад, левы там верхні, напрыклад, кут гэтага палігона, ён знаходзіцца далей, скажем так. Вось. У сучаснасці дадаюць проста гэтую лічбу дадатковую яшчэ. Але ў PS1 гэтага не было. Яна нават прыблізна такога не можа зрабіць. Таму, каб намаляваць вось гэтае ўсё, яно пры адмалёўванні кожнага палігона не ведае, які з краёў знаходзіцца бліжэй, які далей. Вось. Але яны працягваюць перасоўвацца навокал. Ёсць
дадатковыя яшчэ рэчы, як можна зрабіць гэта і абысці гэтую праблему, але патрабуе больш полігонаў, каб вырашыць гэтую праблему. Таму яны вырашаюцца, калі мы набліжаемся да нейкага аб'екта, ён становіцца плюс-мінус нармальным. А далёка ён такі... занадта доўга у нас на час было. Таму мы можам пабачыць, што, напрыклад, дарога нават бліжэй да нас, яна намалявана лепей і ў яе няма гэтага скажэння. Таму што чым далей, тым менш полігонаў выкарыстоўваецца, і вось гэтае скажэнне недахоп PS1 ну, і больш бачна. Так, ну паспрабуем па новай. Ось, ну і больш за ўсё бачна гэта пры трансфармацыях, то бок калі вось зараз камера пролятала, можна на будынку было заўважыць. Гэта характэрная рэч PlayStation 1, і каб яе імітаваць, трэба ў полігонаў. Зараз гэта складаней зрабіць, таму што ну, яно паўсюль улічана. Трэба наўмысна рабіць пашкоджанне. Больш за ўсё яно заўважна на тэкстурах. Так-то полігон сам па сабе не ламаецца. Ламаецца тэкстура, таму што тэкстура не ведае, якім бокам сябе размясціць. Вось у чым праблема ў цяго гэта. Гэта такая асабістасць. Так. Ну, чат, не зникай, калі ласка. Чат, заставайся со мною. Усё добра. Выправіў праблему у палёце. Літаральна. Як ён блізка едзе? А гэта правілами не забаронім так блізка ехаць? Поліцейскія. Парушаем. Чо ж вы? Ай. Во, правильно. Я ударыўся, а яны тут так, як тут. Дапамагчы прыехалі. Так, на першы не гартаем. Звортуем на наступным. Гэта павінна быць правильно, так? Ау. Я спадзяюся, гэта правильно. Колькасць знакаў пасля кропкі ўплывае, але не настолькі ў параўнанні з тым, што я маю зараз на ўвазе. Ёсць, каб стварыць гэты эфект PlayStation, патрэбна ажно 3 рэчы. Я назваў самую галоўную, з-за чаго вось гэтае скачэнне скокі пікселяў ёсць. Недакладнасць яшчэ, ну, не такая праблема, скажу. Тое, што я спрабую патлумачыць, гэта уявіць сабе полігон. У вас ёсць 3 кропкі, так? А калі вы глядзіце на яго пад прамым вуглом, на гэты полігон, то бок на сцяну, напрыклад, ніякай праблемы няма, таму што усе яны адначасова ад вас далёка знаходзяцца, усе 3. Але зараз вы пачынаеце адзін з пікселяў, не адзін з пікселяў, выбачаюся, адзін з кутоў полігона, іх усяго 3, так? Ну, напрыклад, 3. Блін, а чаму мне патрэбна хутчэй туды трапіць? Я нешта не так раблю? Вось, адзін з іх вы пачынаеце аддаляць. І ў гэты момант уявіце сабе, што калі вы яго аддаляеце, пазіцыя яго трошкі змяняецца, але і гульня, ну, калі вам патрэбна размясціць яго, ён-то будзе знаходзіцца далей. Але вось тэкстура не ведае, ведаеце, калі вы на лісце паперы намалюеце нейкі малюнак, ён у пэўную напрамку будзе аддаляцца. І то бок частка гэтага малюнка стане далей, на полігоне, на адным полігоне. У вас тэкстура выкарыстоўваецца на цэлы полігон. Вось, адна частка гэтага малюнка стане ад вас далей, чым іншая, так? І вось у гэты момант адбываецца поўная херня. Атрымліваецца з-за таго, што нельга сказаць, якая вага ў гэтай кропцы, якую вы аддалілі, скажем так, вага аддалення яе, то вы не можаце, калі малюеце гэты полігон, яго тэкстурку, адмалёўваеце, вы не можете... Бляха! Вы не можете дакладна сказаць, што... Я нічога не пашкодзіў. Вы не можете дакладна сказаць, наколькі павінна тэкстурка гэта расцягнуцца так, у бок. І вось тут адбываецца праблема. Каб гэта вырашыць, дадаецца яшчэ адзін полігон. То бок гэты полігон разбіваецца на 2 полігоны. Тады гэты эфект менш заўважны. Чым больш вы полігонаў дададзіце, то тым менш будзе заўважны гэты эфект. Але ён таксама не бясконцы, і памяць PS не такая бясконцая, так што вы вельмі абмежаваны ў гэтым сэнсе. Прасцей проста дадаць дадатковую лічбу, якая гэта ўсё вырашыць.
Скеліць яго не можа. Так, і вось гэты эфект канкрэтна вось гэтага скажэння, і які дзяўбецца не пікселі самі дзяўбуцца, а вось бачыце, я праязджаю міма лепш за ўсё на будынках будзе заўважна, але ж, на жаль, у мяне часу няма на гэта. Каб вам паказаць, у мяне абмежаваная зараз місія. Вось справа, напрыклад, сімвалы гэты, бачыце, чым бліжэй мы пад'язджаем, тым лепей становіцца. Таму што гэтая розніца ў вагах не такая заўважная. Альбо вось бардзюру, які справа знаходзіцца. Ён таксама такі плюм-плюм-плюм, калбасіцца, і пры набліжэнні ён выраўніваецца. Таму што гэтае ўжо скажэнне не настолькі важнае, і там дадаецца больш палігонаў. Гульня працягвае перамалёўваць гэта ўсё на працягу, як я еду. 17 секунд. Не халеры патрабуючая місія. А як я павінен гэта паспець? У мяне 10 секунд, і хутчэй за ўсё ад мяне патрабуюць, каб я ад паліцэйскіх адарваўся. Мне трэба вывучыць увесь шлях да гэта... Ой, блін. Не, давай. Занадта позна. Угу. Я кірую, я працую. А недакладнасць у PlayStation таксама няма па тыпу значэнняў пасля кропкі. То бок яна ўся працуе на лічбах толькі, ну, цэлых. Таму гэта таксама не дапамагае ва ўсіх гэтых разліках. Але гэта візуальная, ну, гэта дадае нейкай мешаніны ва ўсё гэта, але не настолькі моцна, як вось тое, што я апісваў. Гэта сапраўды так, гэта ёсць такое абмежаванне таксама. Плюс яшчэ вельмі абмежаваная памяць. Там я не мам памяці нейкага ўзроўню, не памятаю якой, без якой таксама складаненька прамалёўваю. Таму 3D PlayStation робіць так умысна. Ну, яно ёсць, яно насамрэч 3D, але прыходзіцца рабіць розныя хакі, каб яно выглядала больш 3D-шным, чым яно ёсць насамрэч. Ау! Можна перапачынаць. Час даволі абмежаваны ў гэтай місіі, прыйдзецца паднапружыцца. Все равно гэта ўсё прасцей, чым туторыялы, які мы праходзілі. З бёрнаутам старт хутчэй. Гэта мы зараз на звычайнай хуткасці, зараз мы на бёрнауце. Адчуваеце разніцу? Розніцы няма. Ну, гэта вот зараз бёрнаут. А зараз звычайнае. Яно не... Ай, блін. Яно нават не переключае нас, то бок з пэўнай хуткасці яно без розніцы. Стартаваць прасцей з бёрнаутам. Але нас заносіць вельмі моцна на бёрнауце. Так што яшчэ пад пытаннем, што больш карысна. О, блін, ось зараз я бёрнаут выкарыстаў на павароце. Не патрэбна на паваротах бёрнаут выкарыстоўваць. Это тут паркавацца трэба было. Тут патрэбна было ў пачатку ў туторыяле зрабіць набор фінтоў, як у такой экстрэмальнай аўташколе, без тлумачэння, як гэта рабіць. Вось у чым складанасць. І патрэбна іх зрабіць усе за 1 хвіліну. Цэлы набор прыёмаў. 360 градусаў, слалам, реверсіўны 180 градусаў, 180 градусаў, поўны разгон і вось гэта ўсё. У тебе ёсць 60 секунд, пагналі. Гэта пачатак гульні, які нельга прапусціць. Тлумачэнняў не будзе. Ось і ўсё, гульня такая, давай. Херач. Я за гэтага гэтую гульню так і не пагуляў у дзяцінстве. Тупа за вось гэтага абмежавання. Вось зараз паліцейскі нас зловяць. Ось, ён заўважыў мяне. Хвост ё. Ну, залічыць? Залічыла, дзякуй табе, гульня, бо я палічыў, ён уже зараз кажа, адчапіцеся ад паліцейскіх.
Так, заховали. Назад. Ну и моим ускладнением, конкретно моим ускладнением, я проходил на ПК, на клавиатуры. О, касана. Need you to make an exchange. This case for a locker key. It's a sweet deal. Cash for a key. In and out. Wham, bam, boom. Meet them at the marina. Get the key or stay out of town. Ну все просто. Мы передаем ключ и отрабатываем гроши. Робіть обмін, у мене так само таймер є. Ми перейшли гульню, амаль. Там ніхто згадував, що тут кілька городов. Эй, что? Я лiterально несуся по дорозі, і тут у мене починають перестраюватися. Осторожно, я же маньяк тут на дорозі, блін. В особисті, коли чую, що поліція яшчэ едзе за мною. Я б увогуле ў бок здаў бы і прапаркаваўся дзе-небудзь. Нахрен іх. Яшчэ адзін паліцейскі, які вырашыў запаркавацца ў ваду. Ты не керуешь машиной, потому что я могу выехать на дорогу. Небяспечна, я бы так сам боялся. Судовно стоите? Протягивайте там стоять. Якось я нешта зараз сканцэнтраваўся на кіраўніцтве машинай. Зараз прыедзем. Да раскажу, што ў мяне за ускладненне было такое. У мяне было ускладненне. Я гуляў на ПК без геймпада, то бок просто на клавіатуры. Не ўсе клавішы, гульня не гаворыць, на якія клавішы націскаць. Гульня таксама яшчэ была перакладзена промптам. І вось гэты спіс спраў, якія я павінен быў зрабіць, мне патрэбна зрабіць хітрыкі нейкія вадзіцельскія, у якіх я не разбіраюся, якіх мне не паказваюць, нічога не тлумачыць за абмежаваную колькасць часу. І яшчэ гэтыя хітрыкі перакладзены нейкай хернёй. Напрыклад, у мяне было там круг па тыпу прайсці, праехаць круг па паркоўцы. У мяне там лэп напісана, так? І яно перакладзенае калена. І я так у дзяцінстве не зразумеў, што яно значыць. Я потым ужо, калі ў іншай гульні гуляў, я такі, і вось яно, як можна было. Слова там лэп ёсць у ангельскай. І лэп азначае не толькі калена, а яшчэ і круг. Ты трымаўся за калена. Я спрабаваў, гэта не дапамагло. Чамусьці яно не закрэслівала мне са спісу, вось гэта выкананае, што я калена кранаю. Get the case, Seth. Nothing personal, buddy. Take care of him, and I'll see you back at Dodge. Добре, з нами розберуться зараз. Мафіозі. Seth? Seth? Опа. Нас усё ж таки збіраліся мафіозі гэтыя прыбіць, а мы отказ пачалі страляць. Экшн?
Тебе вела дорога прыгодаў, але табе прастрэлілі калена. Ну, я так і не зразумеў, якое калена мне патрэбна прастрэліць. Хутчэй у гэтым праблема. Но ехать за лодкой. Нам трэба ехать за лодкой. А як я поеду? Это ж лодка. Кто в своем адекватном стане будет гнаться за лодкой? Ну, кроме меня. Холера. Так, мне падаецца, я не туды поехал, да? У меня ж няма агульнай мапы. Ну, я не могу взять и поглядеть. А, не, пачакайце-ка, у меня есть агульная мапа. Ага. Добра. Гэта і атрымліваецца, мне пытаецца, я не ў тым напрамку. Так, я не ў тым. Давайте рестарт. А, блин, можа ён зараз усю місію Так, ён зараз усю місію перапачне хутчэй за ўсё. А, не. Дзякую гульне. Мы толькі тут часткова пашкоджаныя стартуем. Так, у нас ёсць агульная мапа, і гэта вельмі важна ведаць, бо тут вельмі складана зарыентавацца, на які мост мне канкрэтна патрэбна заехаць, бо дагэтуль я проста эксперыментаваў, пакуль не знаходзіў патрэбна. Так, мне патрэбна на першым... Блин, я ўжо пропусціў ехаў. Ну нічога. Блин, ай, полиция, отшепитесь. Тут есть... Нет, тут, на жаль, стрэльным элементс у мяне няма. Яны ёсць, але у вельмі... Ну, як гэта? Ёсць толькі для адной рэчы, літаральна выкарыстоўваецца. Гэта чатку выкарыстоўваецца для гэтага самага, для оверлея перапынку. Ау. Мы разбили свою машину. Быть такого не может. И она целая. Вот это... Ямаль. Ну, полицейские запарковались, и не удало. О, я могу нават побачыць гэтую лодку? Вау, гэта не абстрактная лодка. Глядзіце? Бачыце, там едзе? Злева. Вау! У нас тут экшен. Так, они меня сгубили, я могу заехать зараз сюда. Ну! Я ж тут маньяк, отойдите от меня. Так, ё-моё, куда я еду? Я одолеў прайсці першую місію. Там у вольны рэжым нельга выехаць, пакуль ты не скончыш гэтую першую, гэты гараж. То бок нічога ў гульні нельга зрабіць, пакуль ты не скончыш сараны гараж. Цудоўна.
Мы далі рады, але я не ведаю дакладна, што мы зрабілі. Давайте яшчэ адзін слот карты займем. Вы сачыце за сюжэтам? Мы, карацей, палюем зараз на тых, хто нас паспрабаваў забіць. Ну, усяго-то першыя 35 хвілін спатрэбілася, каб прайсці гараж. Амаль нічога ў параўнанні з тым, як мы ўжо колькі місій? 5 зрабілі? Окей. Вельмі драматычная кат-сцэна, нават слова не спатрэбілася. Мы забралі у яго ключ, якім мы павінны былі абмяніць на грошы, я так разумею. You have one new message. Rufus here. I've been watching your progress, boy. Come meet me at the Electric Lady Lounge on Ocean. We're gonna talk. No tale. You dig? I dig. Поехали. Мне трэба празмаўляць там, як ён, я забыўся, як ён сябе назваў. Я не думаю, што гэта вельмі важна, насамрэч, для сюжэта, за якім трошкі складана сачыць. Ось, Руфус. Нам патрэбна сустрэцца з Руфусам нейкім. Не за копам. Мы коп пад прыкрыццём. Ой. Які працуе на мафію. Мафія паспрабавала нас забіць, і зараз нашым прагрэсам заўважыў нейкі Руфус і жадае з намі празмаўляць. У нас ёсць двуххвілінны таймер, каб даехаць да месца сустрэчы з ім. Давайте адразу паглядзім на мапе, дзе ён. Так. Запомнілі, і мне спатрэбіцца тоўсты мост, літаральна, каб трапіць да яго. Тоўсты мост. Не пераблытаць. Самае складана было зразумець, што значыць слалам. Я ведаў, што такое слалам, то цікава. О, блін. Але ў маім перакладзе, які быў на ПК, усе астатнія пазіцыі былі прасраныя. Літаральна немагчыма было зразумець, чаго ад мяне жадае гульня. Давайте просто перапачнем, а то я неяк уварваўся ў іх. Там мой самы такі яскравы прыклад, там ёсць заданне зрабіць круг па паркоўцы. І там напісана lap. Так, і вось як мне гэта пераклаў аўтаматычны перакладчык, мне даў такі варыянт. Ну, як той пераклад, які ў мяне быў, і адключыць яго не было магчымасці. Там было напісана «Калена». Разбірайся сам. Ну, што я павінен зрабіць з гэтым? Ну, прыкладна у такіх умовах я праходзіў гэтага драйвера, і я так і не выехаў з таго гаражу. Поворот. Это наш мосток. Толстый мост, як я і шукав. Він павінен нас привезти, куди мені потрібно. Адчиніць грудзі. Адчиніць грудзі стала трошки класікай. Але зноў жа, як мінімум, адчиніць грудзі было смешна і не... Ну, смешна, і хаця бы можна было здагадацца з большага. У большых выпадках, калі яно так перакладалася, яно было зразумела проста з кантэксту. І гэтаму можна было навучыцца. А канкрэтна вось калена, калі табе патрэбна яго, халера, зарабіць, каб пагуляць у гульню, вось гэта раздражняла.
Здагадайся, там яшчэ шрифты паехалі. Адна рэч, па-моему, самы верхні пункт увогуле не паказваўся. Вось нешта такое. Ну, да халеры сваіх праблемаў было. Лепей бы не перакладалі ўвогуле, я бы там са слоўнічкам нешта бы ды разразумеў. У мяне быў такі, ведаеце, зусім мікраслоўнічак па памерах. Спецыяльны, каб, ну, літаральна пад рукой быў. Ён помстенькі, але вельмі маленькія старонкі і вельмі маленькі шрифт. Ідэальная рэч для геймера таго часу. Калі ты ні халеры не разумееш, што там адбываецца, ты яго адчыняеш і спрабуеш перакласці нейкае слово. Мне адарвацца зараз патрэбна будзе, так? Толькі не говорить, што адарвацца патрэбна будзе. Ай, ну нахрен тебе гульня. Мне просто не пашчасціла, што паліцейскія апынуліся блізка да вось гэтай кропкі. Прыйдзецца перапраходзіць. Быў такі ж, але геймер не карыстаўся ім. Гэта... І мне падаецца, ў першы раз, калі я ім скарыстаўся і зразумеў, што гэта чмурэнна, гэта вось на героях 4. Калі я набыў сабе гульню, і яна была ўся на ангельскай. А гэта героі, у якіх тэксту проста гіганцкая колькасць. І механікі трошкі незвычайныя, гэта табе не стандартная стратэгія. Я-то ў Дзюну на ангельскай гуляў, ну, на Сеге. Дзюну 2 стратэгію. І там праблемаў не было, таму што ўсё можна было з кантэксту зразумець. А вось героям патрэбна было тлумачэнне, якога хера там адбываецца. Трэба было у адваротна. Так, вось гэты рэверсіўны... У мяне было 2 такіх слоўнічка. Адзін слоўнік, вось гэты мікраслоўнічкі, у мяне быў адзін ну, на ангельскую, а другі з ангельскай. І я карыстаўся абодвума вось спецыяльна для гэтага рэверсіўнага перакладу. Але час ад часу ён прадзёбваўся настолькі гэты пераклад, я не ведаю, там зараз прыклад можа ў галаву не прыйдзе, але час ад часу яны прадзёбваліся гэты пераклад настолькі, што нават гэта не дапамагала. Так, зараз перед нами будуть поліцейські, яны по любасу за нами поедуть. У нас варіантів нема. Не едьте за мною, ну поехали, блин. Я сподіваюся, я до їх оторвуся. Перед тим, як дають до кропки. Ау. Добре, він там захрас. Не, не захрас? Захрас. Усё, от полицейского позбавились. Новый полицейский за нами зараз. Сподіваюся, я його згублю у трафіку. Атрымалося. Так, я до яго позбавились так само. Блин! Выехал. Пачвара. Ну, поспеем, так? Маль. Ёсть. Припарковались. Гладітрахання, так. Углепластик, так. Гэта Сан-Андрэас той увогуле быў, я вось так ладна з гэтым праходзіў. Але ў мяне, што цікава, гаворыць пра вось гэта хладзітраханне і углепластик, у мяне я гуляў у Сан-Андрэас у 2 версіях, і там былі розныя пераклады, і гэта насамрэч 2 розных пераклада, хреновых. Ёсць два як мінімум хреновых пераклада, таму што ў адным варыянце табе каброн перакладае як углепластик, а ў другім ёсць вось гэта хладзітраханне. Ну вось гэта насамрэч 2 розных пераклада, каб вы ведалі. Таму што ў адным няма праблемы іншага перакладу. Так, захаванне. Захаванне гэта важна.
Блін, уже такі, є такий файл. Ну добре, поїхали. Ось так буде. Переназовем. Акрамя того, що я заховуюся у іншої слот пам'яті, так я ще повинен інше ім'я давати. See, here's what's going down. You're talking to Rufus. The kitten's Jesse. The wheels you driving around this town are making a whole lot of noise. And you know what? I know you. I know your face. You know who this is, Jesse? He's just some driving cat. No, he ain't. He ain't just some driving cat, lady. This cat's got gasoline in his veins. Looks like you could use a drink, pussycat. I ain't thirsty. Looks like you could use a drink, pussycat. I was at the track when Rusty Slater got a little bumpy with you. Man, you started some fire that day. I thought they'd never put that baby out. Okay, so listen. You and me gonna do some business, see? The cops are babysitting a friend of mine, and he ain't too happy with the arrangement. I'm gonna take him off their hand. You catch my drift? There's a French cat in an armored car. Man, he's one mean, cold-blooded killer. When he ain't in jail, you know some cat somewhere's gonna take a visit to the morgue with a cap in his ass. See, we gonna bust him out. You're gonna drive him away, all the way into a sweet $8,000. You dig? You My dig. friend, you better understand about Rufus. You screw up, you better not show up. We got a deal, man? Small bills. Лап колени лона тілакать. Ну, я можу, коли що, я так прикладно, ну, там не колено, я пам'ятаю, що я возле гэты пункт, я коли даведаўся, што ён можа перакладацца як лэп, я склаў гэта як сабе пераклад. По-моему, там мне колено перакладалось. А вось гэты словнічак 11/8, ён чыста выпадкова, ён не шэренькі. Такі шэренькі, не? І яшчэ тэкстурка даволі прыемная такая, ну, на дотык. Нам трэба ударыцца ў гэтую паліцейскую машыну, мы спрабуем вызваліць чэла. А, блин. Альбо не вызваліць, ну, карацей, пазбавіцца ад яго. У мяне быў вялікі карычневы. Карычневы велізарны ў мяне таксама быў. Я пра маленькія канкрэтна вось гэтыя... Ён прыкладна... Не памятаю, 11/8 ён быў. Ён у далоні мог змясціцца спакойна. Ён быў тоўстенькі, але... Ну, такі, літаральна ручны. Хоць і маленькім шрыфтом, але ж гэта значна зручней, чым калі ўжо слова не ў ім нельга знайсці, то можна даставаць здаравенны карычневы. Мой словничок был синим. Я просто вельмі добра запомніў гэты шэренькі. Ау. Нешта гэтыя паліцейскія нас абыходзяць. Зараз мы, як гэтыя... Вось як копы за намі ганяюцца, не могуць до нас трапіць. Зараз прыкладна так же я сам. Да... Халера. Это полицейский от нас докладно уедет зараз. Полицейский, почекай. Мистер полицейский, мне усяго зараз біцца было спатрэбна. Ау. Ён водзіць лепей за мяне. Так.
Пашкодзілі яму, але недастаткова. Трэба яшчэ. Блін. Ага, я абмежаваны. Альбо ён далёка з'ехаў, альбо я не разумею. Fly, man. That's the car with the French cat. Let's go get it. Можа мне пашчасціць, ён проста разаб'ецца самастойна, а? Давай, наганяю. Эй! Вы бачылі, ён мяне зусім... Я, па ідэі, павінен быў ехаць, як ехаў. Блін, згубілі яго. Fly, man. That's the car with the French cat. Let's go get it. Во, вось так патрэбна было пачынаць гэты узровень. Толькі галоўна, каб я яго не згубіў. Блін, згубіў. А чаму рэндам? Мне цікава, вось рэальна у гульні ёсць сістэма пашкоджанняў па тыпу, чым больш ты нашкодзіў машыне, тым больш павольна яна катаецца. Вось гэта ёсць. Бо ёсць адчуванне, што ёсць, але мне падаецца, гэта эфект плацэба. Ну, я проста сам сабе яго прыдумаў. Бо паліцэйскі ганяе пры пашкоджанні літаральна так же сама, як і звычайна. Ёсць, нашкодзілі яму. Давай, чел, до нас. А, в этом быў сэнс місіі, так? Працягваем. Полохка тресне от таких нагрузок. 100% он развалится просто. Закипить. Так, важный момент. Глядим на мапу, бо тут один мосточек неправильно абраў і ўсё. І ты на захрас уже надолго. Нам патрэбна вельмі далёка. Есть вариант зараз по гэтаму же мостку, альбо вернуться назад. Я думаю, вернуться назад. Альбо... О, вось тут можно... Усё ж таки можно... Вау, тут можно хутенько проехать. Ай. Какие опасные полицейские. Ау. Так, згубілі яго паліцейскага гэтага. Спадзяюся, новага не будзе, бо там літаральна вось месца, дзе будзем павінны прыехаць.
Где тут парковаться-то? Не? Не сюди? А куди я паркуватися повинен? Ой. А, у гараж. Добре, як скажеш, Гульня. Не проблема. Зараз нам тут машину перефарбують, як у GTA. Новую. Обираем шестерочка. Нехай буде. Калі ласка, не доставайте карту памяти. Што цікава, я знайшоў гэта самае. Вось ад драйвера, пакуль шукаў, рыхтаваўся да стрыма, я знайшоў як гэта, на дыске падложку вось гэтую дыска, на якой намаляван, ну, драйвер, вось гэта ўсё там. І там ёсць такія словы, дайце я вам зараз працытую, я гэта ў тьютары з ёю выклаў. Вось, драйвер, you are the wheelman, там PlayStation, бла-бла-бла, рейтинг ад стваральнікаў Destruction Derby 1 і 2, як літаральна, як кіно нейкае, я такой, Destruction Derby, пра серыю драйвера я чуў, а Destruction Derby упершыню ўвогуле ні халеры не чуў. Цікава, як оно глядзелася тады. Можа, плюс-мінус суперзнакамітую серыю мы прапусцілі. Ад стваральнікаў Destruction Derby. Разумееце? I got some ram raid work for you. Should keep you real busy. It's gonna be real disco. Call me soon, man. А гэта не той чел, які паспрабаваў, за якога нас паспрабавалі забіць? Вось зараз у нас паведамленне ад яго. Yo, It's me. yo, dude. You were cutting it real fine. Here's what's going down. I got some problems with this businessman. He thinks he don't need to pay protection no more. We're gonna have to explain to him again. He don't compete. Мені подобається, як вони зекономили на кадрах. Well, he's got himself a chain of restaurants in town. So I kind of promised him we'd pay a visit on every one of his places by the end of the afternoon. Drive through the front of every single one. That don't give you a whole lot of time, but you just get it done. You clear? Было бы ачмурно, калі бы гэты ролик скончыўся на тым, што ён, ну, такой просто завіс у адной позе і потом просто паклаў назад. То бок, яны літаральна такія. Ну, вось тут бліжэйшыя 5 секунд мы будем просто тупіць. Гэта таксама эканомія на памяці, на CD і дыск не так шмат улезе. Гэта прырэндерыныя кат-сцэны. Ад таго, што яна там за... Ну, у залежнасці ад таго, які кодек выкарыстаны, насамрэч гэтыя 5 секунд проста прастою не павінны нічога замяніць. Адзінае, што я магу уявіць, што яны запісалі гук і кат-сцэну па-рознаму, то бок яны ў канцы скончылася кат-сцэна насамрэч. Вось што магчыма. Кат-сцэна насамрэч скончылася і проста засталася на экране, а гук яшчэ праігрываецца. Вось гэта магчымы варыянт. Вось так можна было сэканоміць на памяці. Таму што звычайны кодек не вельмі умее вось гэта просто, ну падумаеш, кадры не праіграліся, але яны іх трэба адмалёўваць. Так, і што я тут павінен рабіць? Разабрацца з рэстаранамі. Добра. Мы реально гангста. На машине просто урываемся. Был ресторан? Нема ресторану.
Ау. Разбить четвертый ресторан, их 4. Добро, як скажете. Полицейские, шапитесь, вы перешкоджаете. Я тут занятый тем, что разбиваю рестораны. Може, я вельмі паесці жадаю. Не перешкаджайце на мне. Так, калі ўправа адразу зараз згарнуць, то, в прынцыпе, мы даедзем туды, куды патрэбна. Там можна будзе далей глядзець ужо. А пра нейкую пэўную гульню гаворка ідзе? Ну, просто я зараз, ну, дакладна гульні з Вога дадаваць у Steam нельга. Гэта две розныя бібліятэкі. У вас можа так апынуцца, што шмат гулін ёсць у Гоге, і такія ж самыя гульні ёсць у Steam. Вось, вы просто 2 раза яе набылі. Такое магчыма, без праблемаў. Паміж сабой яны не злучаныя ніяк. Адзінае, чым карысна, ёсць GOG Galaxy, прылада, якая дазваляе вам, вельмі рэкамендую, калі вы не ведалі, ёсць GOG Galaxy, раней у іх было просто по тыпу свой лаунчер, а ёсць, ну я не ведаю, зараз яны паралельна іх развіваюць, альбо ў іх толькі GOG Galaxy застаўся. GOG Galaxy дазваляе вам падключыць некалькі аккаунтаў, напрыклад Steam, GOG, PlayStation аккаунт, яшчэ там не Epic Game Store і гэтак далей. І вы можаце сачыць, што ў вас, якія гульні, то бок поўную вашу бібліятэку гулін, сярод розных бібліятэк гулін паглядзець. Вось. Адзінае, што спалучэнне з PlayStation неафіцыйнае, там спалучэнне яшчэ з чымсьці неафіцыйнае, па-моему, з Xbox. У выніку вы не можаце, яно час ад часу адвальваецца. Вось. І афіцыйнай падтрымкі пакуль няма і не чакаецца. Пакуль афіцыйная ёсць толькі ў Steam і у Epic Game Store. Але вельмі зручна, калі у вас велізарная бібліятэка гулін, раскіданая па розных бібліятэках яшчэ, і вам, як і мне, складана сачыць за ёй, я вельмі рэкамендую GOG Galaxy. Дазваляе хаця б зразумець, якая гульня у вас ёсць і дзе. Так, яны дададуцца, некаторыя гульні дададуцца ў бібліятэку GOG. Яны ж не дададуцца ў бібліятэку GOG, яны будуць паказвацца вам у лаунчеры GOG, але ж не будуць з'яўляцца ў бібліятэцы. Ёсць функцыянал дадаць пабочную гульню, навошта тады яна? Каб сачыць, што ў вас ёсць гульня яшчэ, то бок выкарыстоўваць Steam для запуска гульні, якая ў вас і так усталявана. У бібліятэку дадаваліся? Цікава. Я бы жадаў такое паглядзець, бо ў мяне так не працуе. Я яшчэ ні разу такога не бачыў. У мяне, больш за тое, у мяне самая шкада, калі я гульню набыў, яна ў мяне бесплатна раздавалася ў Гогі, я яе забраў калісьці, а потым забыўся на гэта і набыў яе ў Steam. Вось гэта самая большая шкада, таму што я забыўся пра тое, што яна ў мяне ўжо ёсць. Вось гэта самая непрыемная ў мяне. Так. Бывае, што гэта часова працуе. Окей, цікава. Просто пакуль я з гэтым не сустракаўся за ўвесь час ні разу. Яшчэ дадатковы час далі мне і у наступны рэстаран патрэбна ехаць. Даволі далёка. Адчапіцеся. Ностальгія першага Ведьмара. Ну, з-за таго, што GOG належыць CDPR, то нішто не можа быць лепей для запуска іх гулін, чым іх жа лаунчер. Ну, гэта меркаванне такое, не зусім адэкватнае, у сэнсе, што не магу вам гарантаваць 100%, але гэта лагічна. Я думаю, нейкіх праблемаў з версіяй Ведьмара у GOG не павінна быць. Калі яна там ёсць, то, блин, CDPR, камон, што вы робіце? Толькі ў такім выпадку. Ай. Оп. Мне далі знішчыць яшчэ адзін рэстаран, і мы малайчынкі. Знішчылі ажно 5 рэстаранаў.
Вось, напрыклад, у мяне вядзьмар быў у стыме, а пасля злучэння дадаўся яшчэ ў гог, адкуль я цяпер магу ў любы момант яго спампаваць. Ну, гэта гучыць як выключны выпадак хутчэй, таму што гэта ўсё ж такі, ну, вядзьмар, які належыць ну, не гог, а гэтаму самому CDPR, які зноў жа належыць ну, і гог належыць CDPR. Можа быць, гэта з такімі гульнямі. Бо я, напрыклад, каб вы разумелі, я набыў, у мяне ёсць Вядзьмар 3 на Угоге, і ў пэўны момант я, па-мойму, я магу памыляцца, але, па-мойму, у стыме я яго забраў нешта бясплатна. Я не ўпэўнены зараз, я зараз спрабую згадаць свой парадак дзеянняў, і я яго набыў, можа, не Ведьмара, можа, нешта, нейкую іншую. Можа, першага Ведьмара я набыў 2 разы. Было такое, па скідону, блін. Зараз яшчэ пашукаеш прыкладу. Добра, бо калі такое ёсць, я бы жадаў паглядзець. Ну, ці ёсць у мяне з тымі ж самымі гульнямі адваротны прыклад, што яны не спрацавалі ў мяне. Цікава. А, вось. Так, падабраць нейкую прыладу. Знаходзіцца там. Гэта першы мост. Тонкі. Добра. Стопнулися. Пираты Сида Мейра, оригинал 1994. Я купляў толькі ў стыме, але пасля надаліся мне і ў гог. Добра. Зараз... Блин. Мне жаданне чисто для эксперимента набыць у стыме. Бо... Мне адчуванне, што гэта... Ну, гэта... Ты 100% упэўнены, што гэта не бібліятэка, так? Ну, гэта як, не бібліятэка, а ў тым, што я маю на ўвазе. У GOG Galaxy ёсць магчымасць пры спалучэнні двух гэтых самых лаунчераў, і ён проста паказвае, якія ў цябе гульні набыты ў іншай бібліятэцы. То бок ты можаш запускаць, але запусціцца ўсё роўна версія стыма, то бок у цябе літаральна пад капотам запускаецца стым, калі ён быў не запушчаны. Вось. І ў выніку атрымліваецца, ты просто можаш назіраць, што ў цябе ёсць такія гульні ў гэтай бібліятэцы, но гуляеш ты ўсё роўна з арыгінальнага лаунчера. Вось. Я спадзяюся, гэта не вось гэта. Ну, што... Каб блытаніцы не было, то зараз парэкамендуем арыгане. Ага, выбрацца? Блін. У мяне патрэбна назад ехаць. Оп, не туди.
Блин. Тут нельзя выехать. И полицейские на нас загрыліся. У мяне дакладна няма синдмейраў, а не, ну, піратаў синдмейра, а ніякіх. Это 100%. Ни там, ни там. Ау. Стукнувся. Забрав гонку на стадіоні? У сенсі, якую гонку на стадіоні? Мы пакуль робім галоўную кампанію, і гэта просто, ну, реально просто бегаем, выконваем місіі. У нас і так даволі абмежавана. На стадыён мы нікуды не каталіся. Да і стадыёна я яшчэ не бачыў, калі шчыра. Там гоначная машына. Сярод галоўных квестаў дакладна такога не было, а вось дадатковыя, ну, вольнае катанне па гораду я нават не выбіраўся яшчэ. Ау. Амнезія, Earth 2140 і Shadow Grounds. Окей, окей. Добра, я такое не ведаў. Я ўпершыню вось... Упершыню такое чую. Калі такое ёсць, гэта адшмурэнейшае. Я быў бы шчаслівы, каб мне ўся моя бібліятэка са стэма перанеслася на Угол. Увогуле, уся просто. Мне як лаунчер трошки... Ну, з тым вельмі добры лаунчер, усё добра. Але неяк, ведаеце, зручней ўсё ж такі, калі ўсё ў адным месцы. Ось, я вельмі шчаслівы, што ёсць Google Galaxy. Мне толькі шкада, што яго адвальваецца час ад часу вось гэта падключэнне да іншых лаунчераў. Ось, таму што ў асабістасці не хочацца лезці ў PlayStation, каб паглядзець, якія гульні ў мяне там ёсць. І пошук там не вельмі на кансолі зручны, тады прыходзіць лезці на сайт. На сайце таксама пошук на такі сабе. Ось, ідэальна GOG зручней, чым PlayStation-аўскія гэтыя крамы. Так не магу дакладна сказаць, ці захавалася гэтая функцыя дагэтуль. Я давно гэтым карыстаўся. Дай я хутенька зазірну. Гэта дадаецца як... Цікава, я зараз... GOG.com. Гэта з сайта альбо з Google Galaxy робіць. Ну, ты глядзіш. Я просто спрабую, можа, зараз хутенька ў інтэрфейсе знайду. Так, заказы... Не памятаю. Добра. Аккаунты локалі... Ну, нешта ад хутенькага пошуку не бачу. Гульні. Можа, сярод спіска гулін. Моя калекцыя. Добра. Ну, у GOG я таксама, ну, у Google Galaxy я таксама не бачу нічога такога. Дадаць, напрыклад, гульню, калі ты спрабуеш, ну, спрабуеш дадаць у гульню, то ты альбо гуглаўскі код выкарыстоўваеш, альбо шукаеш гульню усталяваную на дыске ўжо, альбо ўручную дадаць гульню. Ну, ўручную дадача гульні, гэта значыць, што у вас ёсць ужо гульня усталяваная, і вы можете дадаць яе сабе для запуска, для зручнасці сваёй. Вось, яна у вас будзе адзначана ў бібліятэцы без неабходнасці шукаць яе на кампе кожны раз. Вось. У Steam такая ж функцыя ёсць таксама, але гэта не звязвае, скажем так, перазапампаваць па новай гульню гэтую вы не можаце. Так, захоўваемся. Давайте перезапишем некое захаванне вось цябе, напрыклад. Хто-небудзь глядзеў у ТГ? Мне вось гэта цікава. Бо я яшчэ пакуль не. Я толькі трошкі злавіў таго, што там, ну, навіны у асноўным, але недалёка не ўсё, мне падаецца. Я не ўсё пераглядзеў. Вось, ці было там нешта цікавае, што я прапусціў. Бо, напрыклад, пра Ведьмара 4 мы і так ведалі,
у прынцыпе, што ён у распрацоўцы. Там толькі трэйлер дадаўся, які я таксама не глядзеў, але вось і ўсё. А, гульня года Астработ. Цікава. Baby, baby, listen to me. Why don't you come into the office? Come on, baby. Maybe I got a little something for you. I got something for you. Now back off. Окей. Oh, Jesse, Мафіозі stay один loose, одного kitten. стрелять будуть. You know what this is, don't you? Give me the piece, baby. Back off, Rufus. Don't you go making this worse. This ain't what I wanted. Baby, give me the piece. You got what's yours, baby. Я не вельмі зразумеў, навошта яна яго забіла. Мафіозі такія, усе адзін аднаго страляць. Гульня года Астработ, а Ларіан лепшая падтрымка. Наконт Ларіан не здзіўлены ўвогуле. Астработ цікава. І... У прынцыпе, не ўпершыню становіцца гульнёй года які-небудзь платформер, які проста ладна зроблены. Але ж я ў Астработа не гуляў. Мне вельмі спадабалася дэмка, якая была на выхадзе PlayStation 5. Я вельмі задаволена пагуляўся, і ачмурэннейшая рэч. Ачмурэнная гульня, не той, каб сказаў, што гульня году, бо яна кароткая адносна. Адносна кароткая, там можна 2 гадзіны спакойна нагуляць. Згубілі нашу цель, добра. Вось, але паўнавартасную гульню гэта добра зрабілі, але ж яна хутчэй усё каштуе як конь. Таму мы будзем праходзіць далей Soul River. Знайшоў, што гэта раней рабілася праз Блаблан, але цяпер адрес вядзе на галоўную старонку, там, магчыма, гэта прыбралі. Шкада. Шкада. Ловіць JS. Ідем за ёй. Зараз я трошки сконцентруюся на пагоні. У нас тут зараз дождь, і, каб вы заўважылі, у нас змяніліся самыя умовы. І кіраўніцтва, кіраванне адчуваецца па-іншаму. Ну, блин, адарвалася. Кажуць, што тое, што новае адрозніваецца ад дэмкі менавіта падтрымкай DualSense. У сэнсе. Не, DualSense дэмка была на выхадзе PlayStation 5 ачмурэннейшая падтрымка DualSense. Яшчэ ні адна гульня так не ўсё яшчэ не перайшла падтрымку DualSense у... Ну, можа быць, Астработ канкрэтны перыяд зайшоў, але яна была з самага пачатку. Это была літаральна дэмка DualSense. Это была дэмка гукавой сістэмы DualSense, адразу ўсіх магчымасцей PlayStation. У асноўным DualSense, таму што ў іх, ну, DualSense ачмурэнны геймпад. Ачмурэннейшы проста. Проста я не магу нават ні з чым параўнаць. І наколькі ж проста яны ўвялі гэтую сістэму Haptic Feedback. Это таксама космос. Блин, а чаму я не магу за ёй паспець? Што я раблю не так? Нават і не блізка. Каб вы разумелі, напрыклад, ну, увогуле, я лічу Haptic Feedback у DualSense гэта рэч, якая ў некаторых гульнях, калі яна выкарыстоўваецца, яшчэ выкарыстоўваецца як гульнявы элемент, гэта дазваляе, гэта вельмі змяняе гульню. Гэта ўплывае на сам геймплейны працэс, бо вам дадаецца дадатковы яшчэ сродак інфармацыі ў гульне, які вы можете нават не заўважаць, ну, ён не настойлівы, ён не запаўняе вам экран, але вы можете адчуваць штосьці, што візуальна альбо гукам перадаць ужо у вас можа быць перагружаны проста ўжо візуал увесь. Але ў рукі, калі вы адчуваеце, напрыклад, адкуль вас атакавалі, ну, звычайна гэта і так відавочна, але ж мала ли, у некаторых гульнях гэта не зусім так настолькі відавочна. Вось. Ёсць іншыя моманты, напрыклад, у вас нейкая здольнасць на кулдауне, а кнопка не націскаецца. Вы націскаеце яе трошкі, і вы разумееце, што яна... Так, это... едем далей. Блин, ай, заносіце, ака? У вас кнопка до конца не націскаецца. Я, напрыклад, гавару Dead Cells, які мы недавно гулялі.
Вось, адчуваеце, як вы не можаце выкарыстаць некаторыя здольнасці гэтыя пасткі, якія у вас ёсць. Калі яны на кулдауне, яны не даціскаюцца да канца. І вы адчуваеце, яны на кулдауне, вам не абавязкова нават на інтэрфейс глядзець. Ось, такія вось мелкія моманты, гэта, я лічу, вельмі прырыўная рэч. Плюс, яна не вельмі складана робіцца. Каб вы разумелі, вось гэта яшчэ haptic feedback, гэта для тых, хто не чуў, я вам як сляпому спрабаваць патлумачыць, як выглядае чырвоны колер, калі шчыра. Зараз. Good job? Цудоўна. Зараз захаваемся, я працягну тлумачыць. Перапісваем. Так вось, гэты haptic, не толькі haptic feedback, а увогуле вібрацыя. У DualSense ёсць вельмі тонкая вібрацыя. Яна можа быць як такая тоненькая, напрыклад. Самы просты прыклад кідаецца ў вочы. Гэта зусім маленечкая рэч, але у гэтым самым у Control, гэта пра жанчыну, якая там страляе з рознымі, як гэта, ну, карацей, пра Control калі чулі, то я не ведаю, як патлумачыць. Тут самая галоўная гераіня жанчына, а там паўсюль падлога роўная. Што дадае haptic feedback? Зусім невялічкую рэч, не haptic feedback, я ўсё гавару пра яго, але насамрэч маю на ўвазе вібрацыю. Калі яна на новым геймпадзе на DualSense, калі вы ідзеце па гэтых калідорах, у яе, калі яна ідзе, ёсць цоканье на кожны крок. І вось гэты тонкі націск, ён адчуваецца у вас у геймпадзе. Это невялічкая розніца. Калі яна заходзіць на кавёр, на дыван, то яна змяняецца на больш мяккі. І ён менш вам цокае ў ногі. Ён зусім танюсенькі, амаль не адчуваецца. Ён можа рабіць як і моцны гук, такі дрррр, як і старыя геймпады. Так же сама вельмі тонкія рэчы, у вельмі тонкія адчуванні працаваць. І вось гэтая рэч, яна выкарыстоўваць у некаторых гульнях на максімум. Вы можете адчуваць, адкуль прыляцеў удар, і вас трошкі ўносіць геймпад у бок, па адчуваннях. Вось, гэта вельмі крута, і пры гэтым не патрабуе ад распрацоўшчыках рабіць амаль нічога. У DualSense вось гэтая вібрацыя, яна, каб замяніць вібрацыю, вам патрэбна толькі перадаць гук. Гэта вібрацыя ёсць гук. 3D гук. Вы перадаеце 3D гук на геймпад, і геймпад, у залежнасці ад таго, які гук, ён будзе ствараць адпаведную вібрацыю. Вы можете, як распрацоўшчык, проста адзін канал гука нейкі, напрыклад, нейкі гука ў гульне, перадаць у геймпад, напрыклад, стрэльбу вашу. І адчувацца кожная зброя будзе па-рознаму ад таго, як вы страляеце, яна будзе адчувацца па-рознаму геймпадзе. Гэта мінімальная змена для распрацоўшчыка, але дадае дадатковы моцны ўзровень адчування ў гульне. Вось настолькі геніяльнасць гэтай рэчы не толькі ў тым, як яна працуе, а ў тым, як яе яшчэ проста выкарыстоўваць распрацоўшчыкам. Вось. Мяне трохі угойдвае ў Control, але я хачу да яе некалі вярнуцца. Я Control так і не дапрайшоў. Вось. Мне проста не пашчасціла з ім неяк. Я не ведаю, мне спадабалася гульня, але я рабіў 2 спробы. Я у першы раз прыпыніўся таму, што мне быў вельмі заняты. Другі раз я прайшоў большую частку, але потым на нешта іншае пераключыўся. Ось. І там яшчэ ёсць рэжым для глухіх, каб адчуваліся музыка ідэалогіі праз геймпад. Так, гэта ачмурэнейша. Я лічу, і DualSense гэта літаральна скок уперад далёкі. На жаль, толькі астработы выкарыстоўваюць яго на максімум, вось гэты геймпад. Ну, на максімум магчымасцяў, якія можна нарабіць у гульне. То бок ты адчуваеш персонажа крычаць альбо спакойна гавораць. Ачмурэнна. Я не ведаў пра гэта. Гэта проста гучыць як космос. Я думаю, зараз у мяне 3 геймпада DualSense, 2 для PS-кі, каб больш людзей магло гуляць, але так-то увогуле адна праблема. Яны каштуюць як коні. Я не памятаю, колькі яны каштуюць, але да халеры каштуюць. 2 шло ў камплекце ў мяне з PlayStation, і адзін набыў наверх калекцыйны з God of War Ragnarok прынтом. Зараз яго ў руках атрымаю, калі што. І яны дарагія. Але я таксама разумею, за што. І дрыфт? А што пра дрыфт? У сэнсе, што дрыфтуюць яны? Бо я чуў, што ў людзей ёсць праблемы з дрыфтамі.
ну, у кагосьці там на пачатку у пэўнай серыі геймпаду, у самай першай, якая была там першая літаральна некалькі тыдняў, яны і выправілі гэты дрыфт ужо. У мяне ніводнага геймпада няма дрыфта ўвогуле ніякага за даволі шмат часу выкарыстання. Так. Так, у мяне мой ужо дрыфтуе. Не Listen, пашчасціла. lady, I gotta tell you got a real bad attitude. That ain't helping any. I wanna see my lawyer. You don't get it, do you? We don't want you. We just want to know about the French guy. Or maybe you want to tell us why you blew away your boss. He wasn't my boss. Whatever. Listen, if I don't do what I'm told, I don't live too long. If I tell you what you want to know, I don't live too long either. Life sucks, huh? Ain't you just a wise guy? You gonna cut a deal, or you gonna take communal showers for 20 years? The French guy was pulling the strings. Who's pulling his? I don't know. I don't know. Uh-huh. Well, we can come back to that. Suppose you don't know where he is either, huh? I said, I suppose you don't know where I heard. The guy's in Frisco. I heard you were in town. Got some work and no room for second raters. The casino. You wanna come along? My fee, 10%. 20. Man, guy's gotta make a living. 15. 20. You know my price. Okay, but we do it my way. Ідзем у Сан-Франциско, магчыма, ён нешта пра Фрыска сказаў, яна сказала пра Фрыска, там нейкі чел, які кіраваў усім, складана мне сачыць за сюжэтам тут. Але вельмі падобна на тое. Дабрацца да казино. О, іншая машына, і адчуваецца па-іншаму. Рэальна яна адчуваецца па-іншаму. У машин ёсць розніца. Ачмурэць. Таму што дагэтуль былі прыкладна адно і тое ж. Зараз. Горад? Так, гэта іншы. Сан-Франциско. Так, гэта іншы горад. Ачмурэць. У гэтай гульне ёсць больше, чым проста гараж. На Тарана. Проезжайте поздней. Кстати, проезжайте поздней. У Сенсі проезжайте поздней. Ось, добре. На мапі шукаємо, куди ми накеровуємося. Ага. У принципі, зрозумів. О, трамвайчик його. Ау. Ну во, я сам дайшоў толькі до Сан-Франциско, бо дрэнная балванка атрымалася і плойка просто не грузіла яго. Блін. А ў сэнсе, да, Сан-Франциско і не далей у гэтым сэнсе, так? Альбо да Сан-Франциско і яшчэ ўсё далей за яго не атрымалася прайсці.
Ну, калі што, пакуль што туторыял да гэтай місіі фактычна. Ага, зразумеў. Літаральна я скажу, што самае складанае было туторыял. Вось гэты гараж. Нічога пакуль нават і блізка складанага ў гульне няма. Усё яшчэ не сустрэлася. Часам загружаўся, часам не. Ну так, я зразумеў. Ау. Амаль атрымалася. Паліцейскі, калі ласка, не перашкаджайце. Ау. Запавольцеся, у меня там полицейские за мною. Машинка трошки по-іншому адчуваецца. Зусім не значна, але адчуваецца. Зноў жа, гэта можа быць эфект плацебо. Бо візуальна яна змянілася, але заносіць яе трошки по-іншаму. Я таму трошки не разлічваю яшчэ і павароты за гэтага. Я ўсё спрабую дарвацца да гэтых паліцейскіх, не дапамагае нічога. Чапіцеся вы ад мяне. Ау. Дрэнная ідэя. Ау. Мне прападаецца прасцей, блин, перапачаць. Так, успомнил, что на другим аккаунте стыма у мяне нібыта трылогія Ведьмара. Ну, як вы успомнил, убачила. Угу. Калі добра пашукаць па сусеках, то можа быць там увогуле што-небудзь яшчэ знойдзецца. Калі што, я адносна нядаўна, ну як 1,5 гады там, можа 2, паспрабаваў перапрайсці першага Ведьмара. Я скажу, мне вельмі спадабаўся першы Ведьмар, мне вельмі не спадабаўся другі Ведьмар. Мне складана было пагуляць у другі. Другі я пачынаў разоў, не ведаю, можа 15. У пэўны момант усё ж таки перадолеў сябе, калі ўжо выйшаў Ведьмар 3, я перадолеў сябе і перапрайшоў усё ж таки другого Ведьмара. Ну, ніяк не перапрайшоў, а прайшоў яго нарэшті. Вось, першы мне вельмі спадабаўся, я яго прайшоў разоў 6, можа. Прычым на пару разоў на самай максімальнай складанасці, не памятаю, што за яна там. Так, зараз падбярэм тут чалавека. І вось недавно паспрабаваў перапрайсці зноў. І я скажу, складаненька яго перапраходзіць. Ён ужо адчуваецца старэўшым. Адзінае, што мяне моцна шакавала, я забыўся ўжо на гэта, гэта як выглядаюць персанажы некаторыя. Напрыклад, Трыс у Ведьмары першым, ну, пасля трэцяга Ведьмара, ну, непазнаваемая. Ну, як непазнаваемая, ты яе пазнаеш, але ты такі, вау. Вы просто, для тых, хто не ведае, пра што я гавару, пагугліце скріншот па Witcher 1, Трыс Мергальд. Я такі, блин, я не памятаў, што яна гэта насіла. Вопратка ў яе такая. І у яго, у першага Ведьмара ёсць вельмі цікавая рэч, што CD Projekt Red спачатку, калі рабілі першага Ведьмара, яны планавалі рабіць увогуле, яны рабілі гульню, я не памятаю па якому, по-моему, по типу Baldur's Gate, яны рабілі нешта па сусвету Dungeons & Dragons, по-моему, і не змаглі набыць ліцэнзію, я зараз не магу пераблудзіць, можа не Dungeons & Dragons. Яны нейкую фэнтазійны сусвет спрабавалі зрабіць гульню, але у выніку права на яго у іх альбо адабралі, альбо яны не здолелі яго набыць.
рухавік ужо быў у распрацоўкі, то бок той, які ў першым ведьмары выкарыстоўваўся. І ён, каб тыя, хто памятаюць, у яго ёсць два рэжыма. Гэта як экшн рэжым, то бок з-паза пляча і плюс-мінус блізка да галоўнага героя. І быў рэжым, у якім ты літаральна назад адводзіш камеру, і яна вельмі падобная да старых партыйных РПГ у гэтым сэнсе. І кіраванне мышшу поўнасцю увогуле становіцца. У выніку яны, гэта вось пераробленыя па сутнасці іх рухавік, які яны спачатку рабілі ўвогуле для іншай РПГ. Вось такая цікавы факт. Ну, паліцыя, адчэпцеся. Да ё-маю. У Сан-Франциско роўна ў 2 разы больш паліцыі. Замест адной машыны за намі ганяеце 2. Штосьці ў BioWare старога яны хацелі. Магчыма, я не памятаю дакладна, што. Я не магу зараз угадаць. Нешта па франшызе ўжо існуючай. І вось там пытанне з правамі стала. Ведьмар стало для них таким, што яны рабілі, і ў выніку дамова так і не здарылася, яны такія, нам трэба пад нешта іншае рабіць, пад франшызу, якой у нас праблем не будзе. І вось тады яны пайшлі да Сапкоўскага. Начнушку у Тресмергель, ну, там складана, там по типу сетачка такая у яе. Скажем так, тая вопратка, якая бы, ну, такой адкрытай вопраткі нават у трэцім ведьмары не часта назіраецца. Так, ну, вось тут запавольнюся. Ну, мне залічаць, я павінен кудысьці прапаркавацца яшчэ, альбо што? А, я туды павінен заехаць. А дзе я магу туды заехаць? Блин, а паліцыя яшчэ ў берзе. Не падабаецца. Давайте зараз увесь квартал будем объезжать. Так, решили, мне шкада, што новая гульня будзе на Unreal Engine. А чаму чаму шкада? Так, ну так, сама не памятаю назву, но дакладна памятаю, што EA забараніла. Угу. Там у візе трейлера написано, што на 5-м Unreal у пачатку. Окей. Мінус праблема паляпшэнні аптымізацыі рухавіка. Так, ну, свой рухавік гэта заўсёды меч, палка двух канцах. Double-edged sword, з якім вы атрымліваеце бонусы і ад таксама атрымліваеце праблемы. Вось. Блин. Опа, палец оторвалася. Падайдзе. Я згодны. Хочацца нейкай альтэрнатывы. Ну, вольных рухавікоў глобальна ёсць зараз толькі Unity, на якім вялікая гульня не будзе рабіцца проста. Ну, як не вялікая гульня, а вялікая карпорацыя не будзе рабіць гульню на гэтым рухавіке, просто не будзе. У яго ёсць амаль усё, што ёсць у Unreal Engine, толькі Unreal Engine робіць гэта збольшага лепей. І аптымізаваць Unreal Engine значна прасцей, чым аптымізаваць Unity. Таму што некаторыя праблемы Unity увогуле там, ну, з рухавіком іх трэба падзяўбацца, каб абысці абмежаванне. У гэтым плане Unreal Engine больш шырокі, ім прасцей. Ёсонівскі, на якім Horizon Death Stranding. Але ж гэта рухавік і ўсё яшчэ які прапрайтары, які не вольны. Які не вольны, ну, скажем так, я говорю пра рухавікі, якія, скажем так, не зачыненыя, не для ўнутранага выкарыстання. Вось. Death Stranding увогуле пашанцавала, Кадзіма нейкім чынам дамовіў, ну як, яму падарылі гэты рухавік. Guerrilla Engine, по-моему, называется, я могу зараз пераблытаць.
Ось. Ёсць Divinity Engine. Так, усе рухавікі, глядзіце, якая справа. Ёсць рухавікі, якія зроблены для таго, каб іх выкарыстоўвалі ўсе. Это Unreal Engine і Unity. Плюсы гэтых рухавікоў. На іх можна зрабіць усё, што заўгодна. Усё, што заўгодна, пакуль гэта не ўткнецца ў тэхнічнае абмежаванне. Але праблема таксама і ў гэтым жа. Яны зроблены для таго, каб рабіць усё. Не нешта спецыяльнае, асабістае. Яны зроблены для таго, каб рабіць усё адразу. І гэта і ёсць праблема. Таму рухавік, які спецыяльна зроблены пад задачу, якую ён збіраецца рабіць, ён будзе больш эфектыўны ў гэтай задачы. Такая вось праблема. Двухбаковая. Ёсць Source, але ён дакладна не для адкрытага свету. Так. Ну так, я пра Source нешта трошкі забыўся нават. І пра яго звычайна не ўзгадваю, таму што Source складана, ну, ніхто на ім не робіць, таму што на ім складана рабіць. Ён незручны для карыстання. Вось, ну і у яго, ён, калі шчыра, не зусім агульна, скажем так, мэтанакіраваны, вось тое, што я меў на ўвазе. О, вы глядзіце, менюшка змянілася. Мы ў іншай кватэры, і мы ў іншым, ну, іншая менюшка стала. Вау. Ачмурэць. Добра, давайте новую працу атрымаем. Unreal Engine 5 патрабуе столькі, што мой ноут сумуе. Так. Unreal Engine 5 можна аптымізаваць, але зноў жа ён падвышае, кожна новая частка Unreal Engine, яна будзе падвышаць патрабаванне ад жалеза мінімальнае, а потым ужо накладаюцца неабходнасці самой гульні. І некаторыя рэчы аптымізаваць будзе складана. Трэці Вядзьмар ачмурэнна аптымізаваны для сваёй графікі, нам, па маёму меркаванню. Але перад гэтым патрэбна было перажыць шмат ітэрацый, напрыклад, другі Вядзьмар. Там, дзе Вядзьмар 3 ідзе без праблемаў, другі падтармажвае, а гэта той же самы рухавік. Наколькі слухайце, я магу блытаць. Гэта ж той же самы іх рухавік, яны проста яго развівалі далей, так? Я зараз не пераблытаў. Sony зрабіла выключэнне для Кадзімы і яго студыі, якая не ўходзіць у Sony, яны вольныя. Калі б CD Projekt запыталі для них Sony таксама, мне здаецца, можа зрабіць выключэнне. Я не думаю, што рухавік Horizon вельмі падыходзіць пад мэты Ведзьмара. Калі шчыра, гэты рухавік і не вельмі падыходзіў пад мэты Death Stranding, але збольшага падыходзіў усё ж такі. Так, аднак Рэспаўнам неяк атрымалася прывучыць Source пад Titanfall і Apex. Так, але таксама яны шмат над чым папрацавалі, каб гэта зрабіць. Рухавік у CD Projekt той же самы. Так. Вось, іх выбар на Unreal Engine 5 дае, скажем так, ім прасцей зараз знайсці працаўнікоў, калі ім спатрэбіцца павялічыць штат для сваёй студыі, і здымае з іх адказнасць у пашырэнні свайго рухавіка. Плюс сам факт, глядзіце, якая справа. Калі вы такая крупная кампанія, як CD Projekt, і вы з'яўляецеся кліентам нейкага, вось, ну так, па тыпу гэтага рухавіка, Epic Games вельмі зацікаўлена ў тым, каб гэты рухавік выглядаў добра на гэтай платформе, ну, на гэтай платформе, у гэтай гульне. І таму яны зробяць, каб ён прадаваўся яшчэ лепей, каб яны, таму што яны прадаюць сваю падтрымку на гэты рухавік. Вось, яны зацікаўлены, каб іх рухавік быў больш папулярным. І яны, карыстаючыся гэтым, скажем так, CD Projekt Red мае магчымасць пытаць не толькі кансультацыі, а яшчэ і дадатковыя фічы ў рухавіке па свайму жаданню. Разумееце, так? То бок, калі ў цябе ёсць дастаткова ўплыва, ты можаш змяняць ужо інструменты, якімі ты карыстаешся не сваімі рэсурсамі, а рэсурсамі рукамі тых, хто стварае гэтыя інструменты. Так. У іх толькі першы Вядзьмар быў на Аўроры ад Біавару. Hello? Good. Meet me at Moppin's. I just need to be sure you're not going to be tailed. On the flip side of that card's 3 places I want you to go through on your way over.
I'll have men on the rooftops. They're gonna check your progress. And if they see you being tailed, you ain't gonna find me around. One last thing, cowboy. This job ain't gonna wait forever. Мне ў першым Ведьмары вельмі падабаецца сістэма комба, але ж лічыцца, што яна, ну, чамусьці я такі, вау, а чаму рэальна баявая сістэма? У цябе ёсць сістэма комба, ну, там, у пэўны момант ты не павінен проста назіраць, як у Knights of the Old Republic, як сачыць за тым, як адбываецца ўсё. Ну, просто ці адолее твой персанаж пройдзе праверку і трапіць у ворага. Але яшчэ ты сам не сядзіш, проста чакаеш, ты таксама ўплываеш на дзеянне. Вось, гэтымі комба, гэта было прыемна, мне вельмі спадабалася. І яшчэ, мне вельмі спадабаліся ўхіленні, як яны зроблены ў першым Ведьмары, таму што Ведьмар ухіляецца, ну, ухіленні ў першым Ведьмары, гэта праверка не ваша, а гэта, ну, праверка самого Ведьмара, калі у вас высокае ўхіленне. Вось, ці адолее ён зараз ухіліцца ад атакі ворага ці не. І вось гэтым ухіленнем можна было прасачыць, так, мне патрэбна на ўсход ехаць, так, і, ў прынцыпе, без розніцы дзе. Ён ухіляецца так, каб па ім літаральна удар гэты не трапіў. Ён не заўсёды гэта анімацыя спрацоўвае так, як жадалася, але калі перад вами, літаральна перад вами стаіць вораг, і вы глядзіце на яго па прамой, то анімацыі вельмі ўдала могуць выглядаць, як прафесіянальны Ведьмар проста ухіляецца да так, і па яму проста не трапляюць. Асабісце, калі гэта некалькі разоў адбываецца, ты такі, так, гэта Ведьмар. Ачмурэнна. А наконт рэмастера рэмейка я ўвогуле, калі шчыра, прапусціў. Я не ведаю наконт рэмастера рэмейка першай часткі. Мне падаецца, калі будзе рэмейк, то ён хутчэй за ўсё пазбавіцца ад гэтай сістэмы комба, і ён пазбавіцца ад... Окей, нам у іншы бок зараз ехаць. І пазбавіцца ад сістэмы комба і пазбавіцца вось ад гэтых ухіленняў, хутчэй за ўсё зробіць яе больш экшэнам, чым РПГ. Ну, вось, больш падобны на другі альбо трэці, другого альбо трэцяга Ведьмара. Што мне трошкі шкада, таму што ў гэтым... Ну, ніхто не забірае ў мяне першага Ведьмара, так-то, ён нікуды не падзенецца, таму калі заўгодна магу яго пагуляць. Ну, ось, але ўсё ж такі трошкі будзе шкада, што не будзе вось гэтай адметнай рысы, скажем так, гульні. Таму што ў гэтым сэнсе яна трошкі выключная, я мала где такога бачыў. Блін, машына вылетела. Абяцалі 3 буйныя праекты. 4-ю частку, рэмейк першай, яшчэ нешта таемнае. Я мог прапусціць проста навіну. Я даволі дрэнна... Апошнія паўгады я даволі дрэнна сачыў за навінамі. І калі гэта... Вау, я пераляцеў. Вау. Я даволі дрэнна сачыў за навінамі, і таму... Некаторыя проста маглі прайсці мяне. Прыкалосны эфект гэтага самага шляха. Бачыце ўлева-ўправа? Бачыце чырвоныя агеньчыкі на машынах перада мною? Эфекты спецыяльна даданы. Ау! Ого, я перагарнуся. Блін, я раней раздзябаў машыну, чым перагарнуўся. Я хачу пабачыць перагарнутую машыну. Ау. Не, отчепитесь от меня. Полицейские, коли ласка, купите. Мне падаецца, у Сан-Франциско яны значна больш агрэсіўныя. Ну, полицейскіх іх склада не пазбавіцца, і зноў жа, як я сказаў, іх зараз роўна ў 2 разы больш, іх стало 2 замест 1. Да, я тут чапляўся адзін, і ўсё там, ну, максимум, там, другі трошкі нядоўга да мной шоў.
Я ўжо адарвуся. Без ніякіх праблемаў. Бо мне падаецца, яны за мною просто не паспяваюць. Ну, просто по прамой зараз адарвуся. А не, наганяю. Як? Ты до мяне даехаць нават блізка не мог. Что с тобой не так, полицейский? Отшапися. Так, інший бок увогуле потрібно. Блин, я ожидал, каб ён... О, разбилася. Вы поглядите. Машина разбилась полицейская. Я развернулся на 180 градусов, бо ожидал поехать назад резко. Все, оторвались. Блин. Только оторвались, а? Куда мне там ехать? Так, зразумеў. На другім повороте направо. Окей. Это и есть наш другой поворот. Ну, машина, поворачивай. Камон. Давай, давай, давай. Особенно гвинты в Thronebreaker. Мне падаецца, такія праекты яны выгодна выпускаць блізка да, ну, самой гульні, то бок да свайго галоўнага праекта. Ну, скажем так, да, трэцяга ведьмара ўжо даўно няма нічога, навіна ніякіх. Калі б яны абвясцілі, што о, мы робім вось, напрыклад, яшчэ там не гвинта, а яшчэ не ведаю, нейкую спін-офф такі невялічкі. І асабіста яго паспрабавалі прадаць, у яго было б больш продажаў. Ось. Так што я думаю, што калі гэта і будзе дадатковы праект, то ён будзе альбо канцэптуальна іншы, альбо просто дапаўненне для чагосьці ўжо існуючага, таго ж Thronebreaker альбо гвинта. Ось. Альбо яны яго затрымаюць, то бок, ну, яны яго будуць цізерыць, і гэта будзе хутчэй такая штука, я не ведаю, а калі яны абяцалі зрабіць 4-го ведьмара, у нас ёсць хоць прыблізны год выхада? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. По типу там 26-й год, 27-й год. Не капздаю, это конец миссии будет. Ай, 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 ау-ау, ау-ау. Не-не-не, очепитесь. Гвинт 2, ну, ось такое. Альбо па існуючай ужо, скажем так, сваёй, скажем так, серыі. Альбо ўжо ўвогуле выносіць кудысьці асабіста. Блин, трошки царапнуўся. Ну там здароўя не было лучше нікага. Ось. Бо яны цізеряць гэтага 4-го ведьмара, я так разумею, што у нас нават прыблізна года няма. Таму думаю, што вось гэты невядомы праект можа быць скончаны раней, для тых, хто чакае пакуль 4-го ведьмара і каб падагрэць зацікаўленасць. Таксама можа быць. Блин, я зараз глядзеў чатку і таму не вельмі кіраваў. Для трэцяга яны ж зрабілі кіт для модераў і фактычна адправілі ў вольнае плаванне. Так, я нават літаральна, мне падаецца, тыдзень альбо таму побачыў яго існаванне і трошкі паглядзеў туторыялы. Вось, даволі вельмі зручны інструмент. Калі што, калі вы нават не праграмісты ніякія, і у вас ёсць нейкія ідэі для мелкіх модаў для ведьмара 3-го, ідэальная штука, нават без гіганцкіх ведаў, каб дапамагчы вам пачаць штосьці, ну, такое гэткае выдумляць. Вельмі моцны інструмент. Ён называецца... Блин, як ён называецца? Ён не RedKit, ён RedCube? Блин, каб я зараз не нахлусіў вам.
дорогу глядзіць. Да і што там, на дорога не зменіцца. Дорога ўсё тая ж. А, я пачаў разгортвацца, але мне... Нешта мне падаецца, гэтая місія меня з дзёўбе не пінаюць. Там настолькі моцны гэты самы кіт, вось гэты, што вы літаральна можаце гуляць у гульню і ў гэты момант замяняць яе. Ну, узаемадзейнічаючы, вы запускаеце ўнутры ў гэтага інтэрфейса і вы проста змяняеце яе на ляту. Гэта проста адшмыраць. Я такое нават марыць аб такім раней было складана. Я памятаю, як ганарыліся стваральнікі Моровінда, ганарыліся сваім кітом для стварання. Яны зрабілі сабе рэч, у якой патрэбна было не ў прыладзе нейкай, ну як не ў прыладзе, яны зрабілі сабе рэдактар карт. І вось вельмі ганарыліся гэтым рэдактарам карт, бо зараз, замест таго, каб у кодзе нешта там змяняць, яны маглі проста, ну, паставіць чалавека, які сядзіць і там рухае аб'екты туды-сюды. Вось. Зараз гэта ў любым рухавіку ёсць, але тады гэта было прарывам. Вау, можна значна хутчэй выконваць тую ж самую працу. Вельмі зручненька. Рэдкіт завецца. А, ну вось, можа. Здзяўблі, паліцэйскія. Я добра тут так катаюся, а мне паліцэйскія перашкаджаюць. Ну вось хто? Ну хто так водзіць? Ну я не пра сябе, вядома, я пра іншых. Я-то воджу ідэальна. Калі вы не заўважылі. Ау, мне падаецца, мне зноў машыну раз'ёбуць. Так, і ўсё, разнеслі мне машыну. Паліцэйскія занадта небяспекі ствараюць на дарозе, асцярожна. Я таму ад іх з'ехаць і спрабую, бо яны вельмі небяспечныя людзі на дарозе. Я для сваёй асабістай бяспекі гэта і раблю. Необходность. Мне падаецца, ўсё тое, што мяне навучылі ў туторыяле, ўжо пад канец стрыма пакраху і знікла. Уся гэтае напружанне, як разгарнуцца, як там па міліметрам слалам выканаць, развароты гэтыя ў адзін бок, у другі. Ніводных з гэтых прыёмаў нам не патрэбна ў гульне. То бок у нас туторыял літаральна прызвычаецца да кіравання машынай. Мне падаецца, гэтай гульне туторыял так не толькі асабіста патрэбна. Кнопка навучыць, ну, базовым. Вось глядзіце, па тыпу, вось гэтая кнопка у нас тормоз. Вось гэтая кнопка у нас назад здаць. Упс. Это он сам наехал на меня. Я здзіўляюся, як паліцыя мяне наганяе вось у гэтым моманце, яна ўжо другі раз мяне наганяе. Я угару еду, і гэта, ну, не толькі зручна вельмі. А паліцыя раптоўна
гигантскую дистанцию проезжаю за этот момент. Во, полиция отчепилась, и можно спокойно, повольненько ехать. Не треба нікуди спешаться. Так, за нами поліція ще одна з'явилася. Блін. Поліцейські ГТ. Каб не яны, на гэтых дорогах было б бяспечна. Я кажу вам. Я яшчэ ніводнага правіла, блін, дорожнага не парушыў. Оторвались, вау. Мы яшчэ так далеко не забіраліся. Мне падаецца, гэта апошняя кропка, у якую нам патрэбна прыехаць. Я спадзяюся. А, не, нам... Блін, яшчэ одно месца? Добра. Не. Що параку ніхто не гэта не заўважыў. Нават вадзіцель той машыны. Вітаю куткі, вітаю рэйдераў. Мы сёння трошкі рэтрагеймінга. Мы праходзім драйвер, гульню 99-го года, літаральна на эмулятары PlayStation 1. Гульня знакаміта сваёй тэхнічнай свой, як гэта? Не тэхнічным станам, я того гэта гучыць дрэнна, і, скажем так, прасунутасцю сваёй тэхнічнай на той час. І таксама, вядома, вельмі дрэнным гаражом у пачатку туторыялам, які вельмі складана было б прайсці, які я ў дзяцінстве не адолеў. Зараз адолеў нарэшце. Усяго 30 там хвілін стрыма спатрэбілася на тое, каб яго прайсці, бо ён складаны, каб зда. Так, мне патрэбна, каб туды трапіць. Ну, у прынцыпе, па гэтай дарозе і праедзем. Хотя по прямой. Своим гаражом, ну. Да гараж. Туторыялы, які складанее, чым сама гульня. Ай, поліція, адчапіліся. Ай. Не-не-не, мы амаль прайшлі гэты ўзровень. Ого, выстроились. Так, а где дорога? Чекайте-ка. Поворот на мапе неправильно показаны? Поворот трошки не ў тым месцы быў. Вось, зараз гэтая дарога, яна у баку ад таго там, дзе яна намалявана на мапе. Падманваюць? Падманваюць. Выканана. Новая назва. У нас так месца на карце памяти скончыцца. Трэба будзе нешта яшчэ перазапісваць.
А, сейв реплей, я захаваў не тое. Зразумеў. Тут можна захоўваць реплеі і потым праігрываць іх як быццам бы кіношнае. Гульня разлічвала, што гэта будзе галоўная фішка гульні, каб вы пераглядалі свае пагоні яшчэ раз шмат разоў. Here's the story. Take this case and make the exchange. Go over the Golden Gate and into the mountains. I'll let them know the car you're driving. You'll get the picture. Just don't get all hot-headed. They won't try anything. Just make the exchange and get out of there. Ого, то бок мяне пасадзілі за тую ж самую машыну, якую раздзябаў у папярэднім. А ё-маё. Нейк... Упс. Ну, я спадзяюся, што нам моцна перашкаджаць не будуць. А то мы тут можам вельмі захраснуць з гэтым. Я хоць правильно еду? Мапа. А, туды далёка ўвогуле патрэбна. Зараз будзе вельмі складаная дарога, якую вельмі складана запомніць. Бачыце вось гэты паварот? Мы зараз паварочваем направо. Направо. І да самага канца. Мы бліжэйшыя 5 хвілін, там, ну, весь таймер мы едем просто по прамой. О, мосток, вы глядите. Это реально мост Сан-Франциско. Спецыяльна місія толькі для таго, каб мы яго побачылі. Поліція адчапляцца ад нас не жадае. І хутчэй за ўсё будзе вельмі перашкаджаць зараз. Не жадае ён адчапіцца ад нас. Разгарнуўся спецыяльна. Каб адарвацца ад яго. Усё, ён там захрас? Так, мы ад яго пазбавіліся. Кайфы. Так, скинули предмет. Ага, таймер не скончивается, мне треба вернуться назад. Ау. Здоровье у нас амаль ніякага. Гэта здароўе, ўсё тое, што здароўе, што у нас засталося ад папярэдняй місіі. Ну, скажем так, эта місія разбіта на две часткі, і вось мы зараз другую гэтую частку праходзім. Мы нават пачынаем з тым же самым нізкім здароўем, якое у нас кончылось, засталося тады. Але мы ледзь-ледзь зрабілі то папярэднюю місію, мне гэта падабаецца. Так, паліцыя ўсё яшчэ не адчэпіцца, не? Не плануе адчапляцца. О! Шальні які. Ау, ау. Здоров'я не здалося. Поліція, чапіся. Не. Мне нельга нават дыхаць на свою машину зараз.
Блін, позбавитися від копів потрібно. Не-не-не-не. Мы не можем скончыць гэты ўзровень, пакуль не пазбавімся ад копаў. Як мне гэта зрабіць? Усё, раз'ябаў мне машыну. Я спадзяваўся, што змагу разгарнуцца. Гледзячы на час, ведаеце што? Мне варта было бы ўжо скончваць. Давайте трошкі прабягуся. Я у пэўны момант падзабыўся, што я раней так рабіў, і пакіну сваё меркаванне аб гульне. Драйвер я прапусціў па ўжо ўсім вядомай прычыне за гэтага доўбанага гаража. Зараз, дзякуючы вам, я яго нарэшце прайшоў гэты гараж, і я хоць і ведаю, што гэта гульня насамрэч вельмі неблагая. Мне вельмі шкада, што я гараж гэты так і не прайшоў. Вось, таму што прапусціў даволі неблагія гонкі. Яны неблагія. Кіраванне спачатку трошкі незручнае, потым прызвычаіваешся, яно даволі нармальнае становіцца. Для 99-го года, я лічу, увогуле цудоўныя гонкі. На жаль, PS1 мае шмат абмежаванняў тэхнічных, і літаральна праз пару гадоў гэтую жа гульню яна ўжо не актуальна тэхнічным стане. Нягледзячы на тое, што усяго 2 гады прайшло. Па прычыне калена, так. Вось яно здарылася калена са мной, і я не змог прайсці яе. Вось, так што шкада, што такая гульня трапіла на канец эры PlayStation 1, і працягу яе ёсць, калі што, каб вы ведалі. Серыя Драйвер мае нешта 4 часткі, але кожная частка неяк па-дзіўна называецца. І там ёсць як цікавыя эксперыменты. Яна заўсёды спрабавала быць, у пэўны момант яна лічылася прамым канкурэнтам GTA, але ж, калі шчыра, яна не з'яўляецца нават канкурэнтам GTA, на мой погляд. І нейкая свая даволі асабістая серыя са сваімі прыкалдасамі і з канцэнтраванасцю на кіраванні машынай ўсё ж такі. Бо, наколькі памятаю, за ўсю серыю там і галоўны герой так з машынай не выйшаў, то бок вы не кіруеце ім па-за межамі машыны. Вось такое. Вось. Добрая гульня, серыя, якая скончылася, працяг ёй не абавязковы, таму што такога мы ўжо наглядзеліся, і я не думаю, што яна ажыве хоць калі-небудзь, але на такія гульні прыемна час часу паглядзець аб тым, як гістарычна яно там для геймдэву развіваўся. Вось, таму што ёсць мелкія моманты, якія складана было зрабіць на той момант, і яны былі ўсе зроблены ў гэтай машыне, у гэтай гульне. Я думаў, што нехта гаварыў, што і было шмат багаў, і я думаў таксама, мне падавалася, альбо першы драйвер, альбо другі драйвер меў шмат праблемаў з багамі, але, можа быць, багі былі ў парце, я не ўпэўнены. Ён выходзіў у драйвер 2, 3 і Parallel Lines. Добра, значыць, я ўсё ж такі, гэта мая першая ўсё ж такі і пакуль апошняя частка драйвера, таму я магу памыляцца. Вось, і мне не было параўнання. Вось, такога паўнавартаснага. Добра. Я жадаю вам добрага вечара, добрых выходных. Я зараз буду перадаваць вас далей да наступнага стрымера, каго-небудзь, паглядзім каго. Жадаю вам таксама гуляць у файныя гульні і праходзіць розныя гульні, тыя, якія ў вас не атрымалася прайсці, таму што па прычынах калена. Вось пачаму. Бачу у нас Шаграэль у Stalker 2, бачу Ватафаку у Stalker 2, Лепус у God of War, Nine Ravens малюе, а Дед Максим у SnowRunner. Раз у нас сёння машынкі, то давайте да Деда Максима. SnowRunner гэта, як бы вам так апісаць, гэта не выжывач, а карацей вы на машынах перабіраецеся праз розныя незручныя месцы і перавозіце грузы. Яна даволі павольная і з спакойным тэмпам. Вось, мне падаецца, будзе ідэальным пераходам. Врум-врум сёння будзе. Давайте перадам яму. Да пабачэння.